Вітаю. Зараз будемо пачынаць. Літаральна яшчэ крыху. У мяне чамусьці прагляд не працуе. Так, новыя трохі гук мог змяніцца. Дарэчы, будзем сёння сачыць, ці ўсё ў парадку. Таму што я вызначыў, што ў мяне ўвесь гэты час быў гук у Windows заніжаны ў 2 разы. Увесь гэты час. Для таго пасты ў тьютары робяцца. Карацей, што цікавае, я па сутнасці змяніў крыху налады, і зараз, па ідэе, я павінен быць гласней на стрыме. Але гэта значыць, што я магу выйсці ў чырвонае, і я за гэтым прасачыць не змагу ніяк. Таму спадзяюся на вас, калі сачыце, каб гук не развальваўся. Так. Дзіўная, карацей, штука. У віндзе ўвесь гэты час была падвышана, зніжана глоснасць, хаця я ніколі гэтага не змяняў, я заўсёды ўсе гэтыя штукі стаўлю на максімум. І кантралюю ў адным месцы нейкім, і гэта быў інтэрфейс. Я думаю, у мяне праблемы з інтэрфейсам, таму што я даволі ціхі. На стрыме я маю на ўвазе на запісах. І не разумеў, у чым праблема. Вось, знайшоў. Добренько, будем працягваць далей гісторыю. У нас Divinity Original Sin 2, у Divinity Original Sin 2 у нас мы зараз пакрыху уходзім сюдалей ад горада Дрифтвуд. А горад Дрифтвуд гэта там, дзе нам сказалі: хлопча, ідзі шукай сабе майстра крыніцы. Майстра крыніцы табе патрэбны, ён цябе навучыць розным прыкалдэсам. Сколькі мы майстроў знайшлі? 0. Шукаем далей. І ў гэтых пошуках мы адправіліся, і зараз мы ходзім па могілках. Вось, на іншым беразе ракі нам прыйшлося тут абысці нармальна. Вось, на іншым беразе ракі, зараз на гэтых могілках мы пакрыху адкрылі, напрыклад, таямніцу яшчураў. Усе яшчуры ў гэтым сусвеце раней, як аказалася, яны раней былі цмокамі. Усе. І з намі ходзіць чырвоны прынц, той, хто можа адрадзіць яшчураў і вярнуць ім смачынную сутнасць, скажем так. Так, нешта оверлей зноў перашкаджае, давайте-ка я... Дзе там? Во, адразу з'явілася літаральна, як я оверлей прыбраў. Чырвоны прынц маці цмокаў? Не, ён татка цмокаў, таму што ёсць яшчэ хтосьці. У яго снах ён бачыць яшчэ аднаго цмока народжанага. Яе, скажем так. Чаму мне перагруз? Так, давайте-ка сартаваць па вазе. Так. Няўжо. Добра. Давайте, гэта абутак нейкі даволі моцны. Я яго перадам нашаму чапліна. Ён такі салодкі, вы паглядзіце на гэта абутак. 48-35, не халера сабе. Пойдзе чырвонаму прынцу, таму што чырвоны прынц у нас адзіны, хто ад сілы залежыць персонаж. Яму замяніць, на жаль, немагчыма, наколькі я памятаю, так? Так, таму што ў яго зараз пракляты сет. І я толькі калі хаця бы палову знайду, вось гэтага ўсяго тады змагу замяніць. Але па бране, канешне, вельмі салодка. Вітаю, Мармоль, вітанкі Тэнчык, вітанкі ўсім. О, у мяне тут вочы нейкі валяюцца ў інвентары. Так. Добра, трэба трошки парадак навесці. У інвентары мы папярэдні раз нешта лухтонікай займаліся. 34 апельсіна. Што мы... Навошта? Што я рабіў? Я сваю ферму апельсінавую адчыніў, альбо што? Самы момант, калі з перапынкамі гуляеш, што спрабуеш узгадаць на халеру ты, што ты рабіў і на халеру. Так. Давайте з духамі паразмаўляем. Вось гэтым духам размаўлялі. Гэта адзін з капальнікаў, якія выкапалі па сутнасці... яны тут недалёка, дзесьці раскопкі праводзілі, і нешта ў іх там пайшло не так.
Хутчэй ідзе на гэта самае, на тэрыторыю, пакуль імператрыца не бачыла. Спытаць, дзе яны капалі. Так, ты што, не бачыў месца раскопак? Там ёсць косткі звера. Так. Месца закрыта, яно павінна быць. Там ёсць больш камянёў, каб разбіць, больш зямлі, каб выкапаць. Нам трэба трапіць туды. Ну, добра. А з іншага боку мы не памятаюць, размаўлялі з тым чэлам, ці не? Давайте-ка зноў. Бачанне наше. Голад звыш. О, гэта дух. Ось гэта дзіўна. Памятаеце, мы бачылі тут мёртвых, якія па сутнасці прыглядаюць за могілкамі. Літаральна каля могілак стаіць, ну, літаральна каля гэтых чэлаў, якія андэды, мы ведаем, што яны андэды, літаральна каля іх стаяць іх духі. Мы такога пакуль не бачылі. Звычайна, калі андэды ёсць, то паблізу духа няма. На першы погляд, дух выглядае так же сама, як і яго сасуд, ну, типу, як яго цела. Пустое і аддзялёнае. Але ў яго вачах вы бачыце штосьці больш пужаючае, штосьці незаўважнае дагэтуль. Агонію. Даць духа ці яму балюча. Ён ківае. І па яго твару, яго твар становіцца яшчэ больш у пакутах. Ён у пастцы. Але чым альбо кім, вы не можаце сказаць дакладна. Пум-пум-пум. Дух яшчара. Так, складана не падзівіцца на, не паганарыцца інжынерамі рэптылій. Ну, блин, інжынерыяй рэптылій. Гэта мы каля куфара гэтых самых, якраз такі... Мы каля куфара яшчараў, у якім мы знайшлі буты, і там штосьці яшчэ было. Блин, каб я памятаў. Дэталі. Так. Я назірала за тым, як эльф згубіў гадзіны, каб паспрабаваць прабіцца ў гэты куфар. У выніку ён кінуў яго ў полымя, але ўсё яшчэ вось ён тут, не пашкоджаны. На жаль, ён не сышоў з пустымі рукамі. Мне вельмі шкада саламандра, якога ён уцягнуў свой гастлі. Давайте цёмны дом, давайте так будзе. Зараз ось самы палёт. Ну, так, я спадзяюся, усё добра будзе. Так, але мы ж адчынялі гэты куфар, правильно? Консул Зара. І гэта хутчэй за ўсё консул Зара гэта яшчур? Карацей, дакладна, я ж куфар не адчыніў. Нам патрэбна будзе яшчэ адчыніць яго. Мы не знайшлі спосаба. А гэта дух прыгляднік таго, хто прыглядае за могілкамі. Трэба часцей карыстацца здольнасцю, каб бачыць мёртвых. Вітаю, Пурбай. Мы далей даследуем могілкі, але насамрэч мы проста спрабуем... Зараз. Па сутнасці мы проста аглядаем могілкі, мы тут проста міма праходзім, таму што гіганцкая мапа, а мэта наша даволі расплывістая. Ідзіце ды знайдзіце сабе майстра. Майстра мы крыніцы пакуль сабе не знайшлі, таму займаемся рознай лухтой, пакуль не знойдзем.
Опа. А ты кто такая? Яшурка. Скажи ко мне. The lizard hums tunelessly, not a melody exactly, but more of a meandering moan. Яшур хамс. Кожны раз у меня проблема з гэтым словом. Ну, карацей, яна напівае без ніякай мелодыі. Блин, tunelessly. Ну, карацей, напівае, але без ніякай мелодыі, не нейкую канкрэтную песню. Просто мычыць. 10 spans under, humans slept. 10 spans up, the dwarves were kept. 10 спанс. Ну, гэта типу як сажень. Не ведаю. Давайте-ка, мне цікаво. Мне уже такие слова вылазят. Так. Ну, сажень, так. Так же само. 10 сажень униз, люди спять. 10 сажень уверх, дворфаў трымаюць. Яшуры спалены ў бясконцым полымі дрэвы эльфаў накіраваліся ў нябёсы. Сказаць, што нам падабаецца яе песня. Яна глядзіць налева ад нас адным вокам і на нашае права іншым. Гэта дапамагае мне узгадаць, успомніць, куды ідуць мёртвыя. Час ад часу яны не застаюцца там, дзе я іх пакідаю. І гэта ўсё ў парадку. Дарэчы, можна пагандляваць. Не? Нічога цікавага. Яна усміхаецца табе з нявіннасцю народжанай. Так. Хам кожны раз. Гук ўсё яшчэ прорываецца праз яе горла. Пытаць, хто яна такая? Прыглядаю. Прыглядаю за могілкамі. Яна вяртаецца далей напіваць. Ну, так. Яна вяртаецца да сваіх спеваў. Я буду так крыва перакладаць. Пацягнуцца да яе з ўсё ў парадку. Яна уздрыквае, калі мы набліжаемся. Не, ніякіх дотыкаў. Яе спевы заціхаюць. Дзіўная цішыня цягнецца некалькі секунд. Райкер можа раззлавацца. Яму не падабаецца, калі хтосьці кранае яго рэчы. Спытаць наконт Райкера. Яна уздрыгвае і шэпча. Магутны майстар крыніцы. Жыве тут, у садзе. Ён можа забраць цябе ад цябе. Ні розума, толькі цела. Яна накіроўвае, яна паказвае на сваю галаву. Прыслужнікі. У іх там ужо нічога няма. Усё засталося ў Райкера. Іх трэба вызваліць. Адзіны шлях забіць Райкера. Зрабіць крок назад, спытаць, ці ждае яна, каб мы забілі Райкера. Прыслужнікі, такія згубленыя. У ланцугах за майстар крыніцы Райкера. Але яны ўсё яшчэ могуць адправіцца дадому ў зале. Вызвалі іх. Цішыня працягваецца некалькі секунд, пакуль яна зноў не пачынае мелодыю і не паварочваецца. Добра, пакідаем яе. О, і дворф яшчэ. Дух археолага. Дух, як гэта? Слово. Зараз. Б'е ножкай, карацей. Карацей, б'е ножкай па зямле, як бы это не гучала, рукі скрыжаваныя на яго грудях.
Навошта вы губляеце час усім? Калі ласка, вяртайцеся. А, ну мы гэта ўжо... Мы ўжо гэта ўсё ведаем. Он быццам бы за нами ходзіць. Это літаральна той же самы чел. Ты што, за нами ходзіш? Так, ну ладно. Я не просто дух. О, собачка. Слухай, собака. Мы зараз выкопаем нешта. Так. Короткая палка. Шлем. Шаль. И гэта самае. И згнілая нога. Згнілая нога мне падабаецца. Давайте заберем. Давайте и шалом гэта возьмем. Может, камусьці патрэбна. Ту-туру-ту-ту. Дрэннае адчуванне наконт собака. Ну, у нас звычайна дрэнна ўсё скончваецца. Блин, слухайте, і рэальна перагружаны персонаж. Трэба нешта рабіць з гэтым. Блин. А мне падавалася, што я частку ежы... А, ну я частку ежы з'еў, просто каб ведаць, што за яна. Давайте скуры жывёл можна чырвонаму прынцу аддаць. Вось гэта можна аддаць Ифану, каб ён просто прадаў. Рага гэтыя просто чырвонаму прынцу, просто няхай будуць, няхай там месца займаюць. У прынцыпе, і гэта вось няхай адправіць чырвонаму прынцу. Ён вагі шмат можа насіць. А ежа мне тут і так хапае. Навошта яна мне тут, правильно? Ну вось, і так і падскінуў крыху. Где там нога? Апошняя паднятая. Мо нарэшце выкласці бочки. Дык справа ў тым, што перагружаны персонаж, у якога бочак няма. Вось. Я ж просто ўсё падбіраю маім галоўным персонажам, так? Вось, а галоўны персонаж, па сутнасці, вельмі абмежаваны ў сваіх гэтых самых здольнасцях. Ён у нас не праз сілу, ні халеры. То бок ён можа насіць 100, а, напрыклад, чырвоны прынц, нават Лоіс можа 120 насіць, а чырвоны прынц можа насіць 200. Пры гэтым у чырвонага прынца амаль загружана ўсё. Але ён цягае самыя цяжкія прям рэчы, прям самыя цяжкія. Ось, дарэчы, калі адсартаваць па вазе, гэта бочка гэтая. Блин, ну нормально тут, конечно, у яго. Дать файну бочки, а потом их выкласці. Не-не-не, гэта про запас. Гэта на чорны дзень. Не, ўсё нормально, ўсё нормально. Дарэчы, можна прадаць вось гэты абутак. Ён горш, чым тое, што зараз, чым замена, якая ёсць у чырвонага прынца. Так, добренько, до собачки подойдем. О, вы познаете собаку з гэтага самага галоўнай плошчы у Дрифтвуде. Раны ад яго... Карацей, зараз нагадаю. У Дрифтвуде быў жабрак, які гэта самае... які сядзеў на плошчы і пытаў грошай, каб выратаваць яго беднага сабаку, які чымсьці хварэе. Вось, і сам сабе грошы пытаў. І справа ў тым, што ён насамрэч выкарыстоўваў шыпаваны нашыйнік, вось, які быў разгорнуты шыпамі ўнутр, каб яму было балюча. І вось гэтага сабаку мы вызвалілі, а сабака абсалютна не разумеў, чаму яму балюча. І ад свайго гаспадара ўхадзіць не хацеў. Вось, мы, карацей, падлумачылі сабаку, што гаспадар ва ўсім павінны, карацей, вось табе так мы зробім, табе балець не будзе, і вось гэта сабака тут. Так. Раны ад яго шыпаванага нашыйніка загойваюцца добра. О, вітанкі, як справы? А ў мяне ў парадку. А ты чуеш гэта? Адчуваецца, як быццам бы месца з рыбай, так? Толькі рыба горш. Добра, бывай. Цікаво.
Духи, археолог. The spirit does not respond. І брама зачинена. О, шкелетик. Ні, нічого такого. А куды гэта прывядзе мяне? Гэта, дарэчы, важная брама. Яна прывядзе мяне да месца, дзе, па ідэі, пад пагрозай знаходзіцца маці аднаго хлопчыка. Мне патрэбна праверыць тое месца. Толькі адчыніць я яго не магу. Чамусьці. Дарэчы, што цікава, тут... Добра. Тут могілкі зусім ну, простенькія максімальна, просто драўляныя. The name upon it has faded away. An ancient grave marker. Яны яшчэ старажытныя. Просто драўляныя крыжы і ўсё, больш нічога. Так, тут у нас карацей целы. Мы трошки поедем, давайте. Ператвараемся ў эльфа. Для тых, хто не ведае, лор, па лору гульні, увогуле і сусвета, эльфы трошки канібалы. Ну, не толькі канібалы, яны ўвогуле, ў прынцыпе, здольны есть што заўгодна і атрымліваць успаміны мёртвых. Тому что такие веселые эльфы. О, у меня тут броня яшчэ ёсць, якую я пропусціў. Ні халеры у мяне тут. Плюс 3 інтэлект і арытургія. О, блин, слухайце, а мне падаецца, гэта можа быць для Лойс ідэальная штука. Блин, ну і заклён там круты убудаваны. Давайте Фейну. Значна больш брані і фізічнай, і магічнай. Гэта прям круто. Розніца прям адчуваецца. Давайте. Вы паглядзіце, якія мы крутыя, а? Вы паглядзіце на гэтага Фейна. Адзіна, што перакінеза мы крыху ўзровень згубілі, гэта непрыемна, але нормально падыдзе. Просто за брані значна лепей. Гэта таго варта. Плюс 3 інтэлекта. Так, добра, дзе наша маска, каб перапрануцца? Давайте по типу. Дзе яна? Ну? Чаму я не бачу? А, вось я просто сляпы. Так. Апранули. Пераўтварыцца у эльфа. Выцягнем куды-небудзь сюды. Так. Выгляд эльфа. Дарэчы, той же самый костюм на эльфе, ну уже такой. О, дарэчы, а мы ж можем на ўсіх праверыць. На яшчуры, як той же самый будзе выглядаць. Ну, на яшчуры прям салідна, толькі адзінае, што маска гэта нейкая ляснутая. Гіганцкая просто. Так, эльф, яшчур, каго мы не... Дворфа яшчэ не паспрабавалі. А хіба гэта не база, што эльфы высмоктваюць і ўспаміны і ведаюць толькі што памерлых? Не. Ну, тыпу, гэта не база для большасці сусветаў, якія я ведаю. Мне падаецца, гэта адзіны сусвет, дзе я гэта ведаю. Так. Ладно, не тое, каб круто. Чалавека нават правераць не буду, я думаю, там Фейн не вельмі адрозніваецца. Так. Где наш эльф? Вось он, эльф. Просто, калі бы я ведаў хаця бы адзін яшчэ сусвет, дзе такое адбываецца. Бо не ведаю ніводнага. Так, ёсць. Гэты на месцы. І мы... Дзе там нашыя телы розныя? Вось оно. Згнілы. Ага, добра, з таго, што яна згніла, то ўспаміны гэтай не атрымаць ужо. Занадта позна. А вось гэта нага згніла не настолькі. За яе ўспаміны ёсць. Угу.
Вы были добрым и зычлівым і адданым свайму сабаку. Але вы прыйшлі, грукаючы дзверы сюды ў пошуках працы. І сабака тады... Сабаку спадабаўся тады чалавек гэтага дома. Твоя ж собака разгарнуўся на цябе і разарваў цябе. То? Гэта вось гэты чэл, карацей, тут? Руфус, альбо як ён там сказаў? Сказала. Да, яшчурка. Ну ладно, тады мы вяртаем наш шалом, які быў. Оп. Захаваліся, пайшлі далей. Згнілая рука яшчэ ёсць. Блін. Я ж не супакоюся, пакуль не даведаюся, што рука можа дасць. Гэта ж дадатковая інфармацыя, вы што? Я мимо такога не праходжу. Я яшчэ фэнтэзі чытаў, дзе эльфы так умелі. Ну я кажу, мне ў галаву не прыходзіць ніводная. Просто я не ведаю такога сусвета. Гэта дакладна не база. База гэта па сутнасці Толкін. Тыпу, вось Толкін база. Усё астатняе накручана наверх Толкіна і да прыдумана, ну тыпу, развітыя ідэі вось нашых дэфолтных эльфаў, дворфаў і іншага. Так, добра, у гэтай ўспаміны няма. Ну, просто так згубілі час. Вось, добренька. Пойдзем зараз далей. Шалом там, дарэчы, у выглядзе эльфа даволі круто выглядае. А так, як бы нічога не супраць, але гэта не база. Ну, тыпу, у Толкіна такога не было, значыць, не было. Калі я, канешне, чагосьці не разбіраюся, і у Толкіна гэта было, я просто не цямлю. Ну, я таксама не памятаю. Гэта калі было, то настолькі, ну, увагі на гэта не звярталася, што я так думаю, што не варта. Ну, я думаю, Толкін бы такой яшчэ здольнасць асабіста да эльфа. Ну, гучыць проста занадта неяк брутальна. Я думаю, Толкін бы такое сваім эльфам не даваў, такой здольнасці. Ён занадта... Ну, ён так вельмі клапатліва ставіўся да сваіх істот. Так, во, пярсцёначак і амулетик у нас. Пярсцёнак, Конституцыя, Warfare, Піракінез. Во, гэта крутое, круты пярсцёнак. Яшчэ лепей мы, карацей, у нас зараз пазнаходзім рознага. Дарэчы, які у нас узровень? Дзе паглядзець? 10-й узровень у нас. І мы амаль 11-й. Пакрысе просто пачынаюць трапляць прадметы, якія прям неблагія, Рыт і ухіленне. Цікава. То есть гэта можа быць прям цікава. Рыт і ухіленне. А што ў Лойс? Конституцыя і бартер. Не, пакіну гэта. А вось чырвонаму прынцу дакладна замену зраблю. А не, у яго лідарства. Лідарства даволі карысна таксама. Ладно. А можна аб'яднаны нейкія? Тут няма такой здольнасці, типу, аб'яднаць інвентары і разам іх праглядваць. А типу не... А, не, гэта толькі схаваць усю паці. Толькі аднаго персонажа паказваць. Блін, ну трохі не тое. Лепш Пурбая паспытаць. Так. Вось хто разбіраецца, той Пурбай. Так, а гэта ўсё. Гэта адпраўляецца ў нас Ифану. Цырыманіальны кінжал, таксама Ифану. Гэта ўсё на продаж. Ифану. Кінжал яшчару, Ифану. Вось гэта я на замену на ўсялякі, таму што я посахам зараз скарыстаюся. Гэта таксама Ифану уходзіць.
Іфану. Тут шмат чаго насамрэч накапілася. Вось гэта амаль бескарысна, давайте іфану так само. Перстёнак, просты перстёнак іфану. Маленькі перстёнак іфану. Сапфіровый перстёнак. Уже пакарху пачынае... дарэчы, даволі высокага ўзроўня. Ямансер і прызыў. Не думаю, што камусьці патрэбны. Іфану. Пракляты перстёнак Бракуса Рекса. Гэта нам таксама нікуды не лезе. Яманты. Давайте гэты можа пакіну. Вось гэты адпраўляем іфану. Гэта яшчэ прытрымаем, таму што я паглядаю на Лоіс, і я думаю, Лоіс... не, у Лоіс лепей. Гэта можна адпраўляць тады іфану таксама. Іфан у нас... Чаму я іфану адпраўляю? Таму што ён у нас займаецца продажамі. Ось, а тут 3 нейкіх унікальных каралі нейкія унікальныя. Каралі, пардон. Ну ладно, а астатняя ежа. Падаецца ўсё. Падаецца нармальна. Дарэчы, гранатамі можна было бы праскідацца крыху. Давайте гэта іфану і гэта іфану. Просто іфана ў асноўным не ютиліті. Блин, не. Гэта якраз таки лепей даваць таму, хто можа раптоўна не мець магчымасці штосьці зрабіць. І гэта насамрэч мы. Фейн. У Фейна час ад часу не хапае чаго рабіць. Таму што яго заклён не самая ідэальная... Ну, у яго неблагая камбінацыя, але калі пачынаецца, ён можа просто заклёны просто могуць скончыцца. Тады невядома, што рабіць далей. Вітаю, мега па-зерскі. Так. А што гэта у нас? Просто помнік? Whose family's generous patronage helped build these burial grounds, and who refused to be buried in the Surrey crypt. У нас зараз два варыянты, якія я бачу. Мы можам пайсці ў тую крыпту, альбо пайсці ў хату, дзе сядзіць чэл, майстар крыніцы, які забірае душу мясцовых. Вось такая вось хрень. Я думаю, зойдзем у хату зараз. Я думаю... не, гэта не тая хата. Вось гэта яно. Хутчэй за ўсё яно і ёсць. Зазірнём туды. Это толькі шкілетікі валяюцца чалавечыя. Старажытны чалавечы чэрап. Даволі шмат каштуе, чамусьці. Невядома чаму. Slobber drips from the dog's bared fangs. Where the driblets land, the soil bubbles. Слобер, што гэта такое ўвогуле? Слобер. Сліна. Чаму я гэтага слова не ведаў? Дзіўна. Сліна капае з іклоў сабака. Гэта іншая сабака. Там, дзе кропелькі трапляюць, зямля пачынае закіпаць. Падыдзі бліжэй, толькі паспрабуй. Павольненька дайдзем. Это вось гэта сабака, хутчэй за ўсё, які з'еў свайго гаспадара. Смерці шукаеш? Лічы, што ўжо знайшоў. А што, я не магу гэтага нічога кранаць? Так, яму не падабаецца, калі я крыпту спрабую крануць. Там ёсць люк, які вядзе кудысьці. Давайте у дом спачатку. А я магу пабачыць сабака? У цябе няма дзесьці паблізу духа твайго? Не, гэта толькі археолог. Цікава.
Блін, я би з собаком, конечно, ніяк розібрався, але по-мирному, я так розумію, він нічого не зробить, він свого господара з'їв. Within the stone garden's walls, peace be thy immortal fortune, relieved of toil, free of indignity, until thou art called to serve. As you reach to push open the heavy door, Як тільки ви збираєтеся відчинити тяжкі двері, і вона поворачується, так. А, The Coils, это гравировка. Гравировка і завитки, вигравіровані на древі, починають танцювати і перетвораються у новий малюнок. Перед вами бицем би з'являється твар. Твар, який глядить скрозь вас. Маленький маг криниці прийшов погулять. Ти же маг криниці, так? Може навіть богообуджений? Кажи мені правду, зараз же. Ми, до речі, і ёсць богообуджений, і ми ёсць маг криницы. Чаму гэтая гульня такая жорсткая да бурзікаў? Халера яго ведае. Увогуле, нягледзячы на візуальны стыль, яна больш жорсткая, на мой погляд, чым Baldur's Gate. Ну, яна такая прям змрочная месцамі. Так. Тут у нас есть 3 варианта. Признаться, мы богообуджены. Отмовиться, сказать, что мы не богообуджены. Скрежевать руки. Вы думаете, что можете это самое, стомить двери просто вашей тихой настойливостью. Я новой Divinity амаль боюсь. Я думаю, новой Divinity будет просто у адрыв. Там такая чернота будет просто без конца. Так, блин. Справа ў тым, што дзверы дакладна, навошта ён пытае, калі ён не... Яго можа... Калі ён пытае, то яго, хутчэй за ўсё, можна падмануць. Таму што інакш навошта ён пытае. Альбо ён карыстаецца тым, што мы не ведаем. Ну, ці ведае ён ці не. І прадляваць з гэтымі дзвярыма нельга. Пум-пум-пум. Давайте адкажам. Чаму бы не? Чого нам бояться? Ми богообуджені. Silence greets your answer. In the distance, you hear the screech of an eagle. Worryingly closer, you hear some kind of a moan. Time passes. At last, the lips on the door creak open, and the door speaks. Тишиня сустракає ваш адказ. У далечині ви чуєте, як кричить орол. І значно неприємні ближей ви чуєте, як хтось, блін, мон. Слово мне не приходить у голову. Давайте. Я ведаю гэтае слово. Стогн, вось. Значна бліжэй вы чуеце стогн. Праходзіць яшчэ час. І нарэшце вусныя дзверы скрыгацяць і адчыняюцца, калі дзверы пачынаюць казаць. Уваходзь. Твар знікае ў дрэве дзвярэй. І паттерн становится, паттерн кветак зноў становится на сваё месца. Гучны металічны клік можна пачуць дзесьці ў глыбіні. Божухна, божухна. Так, мне падаецца, мы праблем сабе пазнаходзілі. Адразу крадзем усё, альбо спачатку разбіраемся, што тут адбываецца, а потым крадзем усё. Ту-тру-ту-ту. Оп. Як тут у вас справи? Опа. Дух. Дух за піаніном. Так, дух сидить перед великим пианино. Правильно же? Я не плытаю. Пианино, так. Перед великим пианино. Ее руки рухаются по этих самых, по божухна. To and fro.
Ну, карацей, уперед і назад па гэтых самых, па клавішах. Hour black and white, my fingers dark, as lost between worlds as I am. Эту песню я... Так. Над чорным і белым мае пальцы лятаюць. Так же згубленыя паміж сусветамі, як і я сама. Our globes they glide over flats and sharps. Where they go they Блин, гэта верш, не, вы бачыце, гэта ўжо складана, яна просто, ну, па сутнасці, тудэму-сюдэму. Вось, ну так, не, яна просто вельмі літаратурная, яна верш расказвае, па сутнасці. Карацей, накіроўвае на свае пальцы па піяніна. Вось, ну, яна просто літаральна нараспеў расказвае, што яна робіць. Опа, гэта я прыйшла. Яшчурка. Ладно. Можна прапанаваць ёй, куды ёй накіраваць свае пальцы, то бок якую песню яна будзе граць. Так. На вялікія прыгоды пра паляўнічых на крыніцу. Альбо гэта самае эра божух, на мне будзе, падаецца, мне будзе прям складана перакладаць некаторыя. У эру цмокаў і дэманаў, якіх сусвет яшчэ не захапіў. Так. Сказаць, каб накіравала ў гісторыі казак, герояў, чараўнікоў і маладой боскасці, дивініті. Давайте вось гэта у казке. The echoes of a distant past pervade the room as the spirit embarks upon a long-lost tune. Яна пачынае адыгрываць мелодыю. Тут куды не тыркні, ўсё скрадзеш. Оп. Я магу падняцца наверх. Добра, але пакуль не будзем. Я спадзяюся, па гуку ўсё нармальна адбалансавана, таму што я кажу, я змяніў налады гука, я зараз павінен быць значна гласней. Я, ў прынцыпе, можа быць, магу падвышаць і гульню зараз. У мяне ўвесь гэты час мой голас быў зніжаны ў 2 разы. У 2 разы ў віндзе. Калі дакладна на 58 яно стаяла. Чаму? Не ведаю чаму. Я ніколі такое, ну, я заўсёды раблю сабе адно месца, дзе я кантралюю гук. І гук мікрафона мне няма патрэбы ніколі наладжваць. Просто ніколі. Я не ведаю, чаму вінда паставіла гэта значэнне на 58, просто для мяне загадка. Вось, я не мог зразумець, чаму я на запісах такі ціхі. Калі я павінен быць значна гласней. Мне прыходзілася вакол майго голаса ўсё наладжваць. Вось, таму што ціхавата атрымлівалася. Я думаў, у мяне голас такі. А я яшчэ тут голосна сяджу. Я ж не паверыў сваім вушам і рэальна галасней стала. Гэта рэальна ў 2 разы. То бок у віндзе стаяла значэнне 58, зараз яно 100. Я ўвесь гэты час наладжваў праз інтэрфейс, але ў інтэрфейсе, каб вы разумелі, ён стаяў на максімум. Я ў самае-самае чырвонае адпраўляўся на інтэрфейсе, немагчыма ўжо гласней было рабіць на інтэрфейсе. А я у параўнанні, калі запісы глядзець, я ў параўнанні з усімі астатнімі і ролікамі і іншым, я ціхі. Я прям не ведаў, як мне запісаць такім чынам, каб было нармальна. Microsoft глушыць галасы беларускіх стрымераў. Ну, ачмурэлі. Змагацца з гэтым. Біць. Ачмурэлі зусім. Так, гэта уніз. Добра, пакуль нікуды з гэтага паверха не сыходзім. Застаемся тут. Вось, из-за таго, што падняўся мой голас, я магу дазволіць сабе, напрыклад, больш голосную гульню рабіць. Так што, калі гульня будзе ціхавата, нейкія моманты, можна спакойненька нешта круціць. Дадаваць. Гэта я, ну, проста чакана. З-за таго, што я змагу гэта падаведацца толькі на запісе, вось, і наколькі мне падабаецца ці не, то я гэта буду яшчэ вызначаць пазней, але калі ў моманце нешта перашкаджае, кажыце. Ну, альбо ціхавата. Просто реально я буду забіваць уже зараз гульні. У сэнсе забіваць па глоснасці. Вось гэтая канструкцыя, бачце? Што гэта такое?
Просто гэта ўсё я не магу ўзяць з сабой, таму што тут ахоўнікі. Што тут нахрен адбываецца? Што это такое? Жывёлка, саламандра. А, саламандра. Саламандра, якая была каля куфара, так? Адварочваецца ад нас. Добра. Ну, застаецца... А, вось гэты чэл, Райкер. Мне ёсць два варыянта зараз. Паразмаўляць з Райкерам, альбо пайсці на іншыя паверхі. Кудысьці, куды мне не патрэбна. Давайте з Райкерам паразмаўляем. Паглядзім, што я нам скажу. Як ты выглядаеш? Як паляўнейшы, як гэта самае, амерыканскі... А, гэта яшчэ і эльф? Цікавая камбінацыя. Such a rare and exquisite pleasure, especially from one so unliving. До речі, то патрэбна, ведаеце? Зараз залойс, агледзець яго. Агледзець. Таленты. Добра, у яго вельмі моцны рэзіст да вады. Усё астатняе нармальна, але дзіўныя імуны. Ён не можа задыхнуцца, то бок ён не дыхае. Ён не, імунітэт, у яго імунітэты падобныя на андэда, але статуса андэда няма. І дзякуючы нашаму высокаму лору, альбо чамусьці такому, мы можам даведацца, што ён насамрэч стралок, каб вы разумелі, і некрамант яшчэ. Моцна даволі. 7 ўзровень гэта вам не гэта. Толькі ў нас, напрыклад. Ну ладно, у нас гідрософіста 11 у Лоис. Ладно. Все нормально. Так. О, кость. Такая дикая и дикая, редкая и унікальна, эксквізіт. Хаця яму вельмі прыемна нас бачыць. Асабіста ад кагосьці такога нежывога. А, мы жа Фейн, ён адразу нас раскусіў. Эльф нахіляе сваю галаву назад, але яго заплюшчаныя вочы не... Як гэта? З вас не сыходзяць. Call me Riker. Кліч мяне Райкера. Do avail Калі yourself ласка. of my creature comforts. You've surely come a long way. Так, это... Do avail yourself of my creature comforts. Блин. Карацей, насалоджвайся маім гэтым самым маім жывым камфортам. Ну, тып, будь як дома, карацей, кажа нам. Ты дакладна прайшоў доўгі шлях. Давайте варыянты андэда паглядзім далей. Вітаю, церткі. Што? Якія абасракі? Што? Пра каго гаворка? Во што ён там гуляе? Во што дзед Максім зараз? Дзе ён там? І віншуе са стрыкам. 30 стрымаў ужо, не халера сабе. Так, ён не супраць прысутнасці андэда. Look around you, good sir. Азірніся вакол сябе, добры I'd be a most гаспадар. unsavory neighbor if I let myself Я жыву сярод into могілак. my own community. Так. Гэта было бы вельмі небяспечнае асяроддзе, калі б я дазволіў сабе жыць у няведанні майго супольства. And yet, I suspect there's even more to know about you. Isn't that right, God? І ўсё яшчэ, я падазраю, што нават яшчэ больш я магу даведацца пра цябе. Ці не так, Бога абуджаны? Альбо дзверы яму распавялі, альбо ён так ведаў. Сабакі-абасракі. Ну, у нас, карацей, тут нешта, гэта... Сабака зжерла твар свайму гаспадару, напрыклад. Вось такое у нас тут весела. Вось гэты чэл адбірае душы, можна пабачыць. Так, блин, наблізіць не магу. Вось так магу наблізіць. Вось там бачна, чэл стаіць. Гэта андэд, і вось яго душа. Душа вырваная з цела, якую мы можам пабачыць толькі дзякуючы заклёну. Вось, такі у нас веселухі. Павольна кіўнуць. Як ён даведаўся, што мы бога абучаныя? Be so
Не будь таким наіўным. My doors only open on Мае дзверы адчыняюцца толькі, калі кажуць праўду. admit to me. Тое, што ты прызнаўся ім, ты прызнаешся мне. I also see you are not yet. Я таксама яшчэ бачу, што ты яшчэ не поўны. Нам насамрэч патрэбны майстар крыніцы. Ён перад намі зараз чат знаходзіцца наш першы майстар, да якога мы можам навучыцца здольнасцям крыніцы. Праблема ў тым, што хутчэй за ўсё усе нашыя майстры будуць ляснутыя просто нахрен, таму што ўсіх адэкватных ужо пасадзілі даўно-даўно. Непрыемны ён нейкі, яны будуць усе хутчэй за ўсё непрыемныя. Я не веру ў тое, што у нас будзе адэкватны зараз майстар крыніцы, таму што адзіныя майстры крыніцы, якія нам застануцца, гэта альбо занадта замкнутыя і дзесьці пустэльнікі, якія хрен ведае дзе жывуць, альбо настолькі небяспечныя, што іх проста не змаглі забраць на выспы. То бок, ну, ведаеце, тыпу, калі ловяць увогуле ўсіх, самых крутых карацей пакідаюць увогуле. Ну, таму што яны дастаткова магутныя, проста каб сабе абараніць. Вось. А гэта яшчэ чэлы, хутчэй за ўсё, ну, крыніца не проста такая хрень. Вось, я думаю, што ён нейкі прям жорсткі некрамант. І нам прыйдзецца з ім дамаўляцца, каб ён нас навучыў чаму-небудзь. Таму што нам патрэбна навучанне, я не ведаю, што нам рабіць яшчэ. Гэта асноўная мэта гульні, як бы. Гэта наш галоўны квест. He presses a slender forefinger against his tight lips and Ён націскае свой тонкі палец да сваіх вуснаў і пачынае напяваць. I'm not a generous man, but I Ну, не could напяваць, be карацей, вось гэты хам. if you offer something in return. Каму мне слова не прыходзіць у галаву? Зараз пайду пашукаю. Exchange between sorcerers. Гудзенне, гул, но гэта не тое. Напяваць без слоў, мурлыкаць, спяваць закрытым ротам, гусці гудзець. Ну, быццам бы нетрапнае слова. Мармытаць. Напяваць без слоў, карацей. Такое. Ну, мычаць. Ну, тыпу, вось гэта. Вось гэта, вось гэта. Вось оно, хам. Просто ў ангельскай ёсць для гэтага, ну, гэта як гулу яшчэ, ну, нейкія аддаленны гул чагосьці можна выкарыстоўваць. Але калі пра чалавека, то ён, ну, вось, ну, мычыць. Я не упэўнены. Я нават не упэўнены, слово мычаць просто не падабаецца. Ты не мычыш. Кароўкі не так робяць. Вось. Так. Я не вельмі... Як оно? Зараз я слово, буду гугліць. Шодры, вось. Мне словы вылетаюць просто з галавы імгненна. Я не шодры чалавек, але я магу даць табе, што ты шукаеш. Узамен на штосьці, Даволі справядлівы абмен паміж магам і крыніцы. Спытай, што ён ад нас жадае. Ты павінен адправіцца ў цёмныя ямы. Там ёсць пячора. У ёй ты знойдзеш каменную таблічку, вельмі каштоўную каменную таблічку. points to the location on your map. Ён паказвае кропку на нашай мапе. Прынясі яе мне. Dizziness. It lasts just a moment, but long enough for you to feel a Кружыцца галава. Гэта працягваецца ўсяго толькі момант, але дастаткова доўга, каб вы адчулі прысутнасць амадзіі. Вы не чуеце словаў, але разумееце. Гэта вельмі важна, каб мы прынялі яго прапанову. The episode passes. Гэты момант знікае. He awaits your reply. І Райкер уважыў на вас глядзіць, ён чакае вашага адказу. Сказаць, што мы заінтрыгаваны, але што дакладна мы атрымаем ад гэтага абмену? Я думаў, што гэта даволі відавочна, мой добры сябра. Табе вельмі хочацца, ну ён слова «dying» выкарыстоўвае, але не памірае, не літаральна мы паміраем. Хаця, я думаю, наўмысна слова такое скарыстана. Табе вельмі хочацца паказаць... Ты вельмі жадаеш паказаць свае таленты. Але ты проста не ведаеш, якімі карыстацца. Ну, вось у гэту наша і праблема. Нам насамрэч патрэбна развівацца моц крыніцы нашай. Я магу табе з гэтым дапамагчы.
Я могу поделиться моей сувязью с крыніцай з тобою, напоўніць цябе, зрабіць цябе майстрам. А рэшта гісторыя, ну, гэта для цябе, каб яе напісаць. Спытаць, чаму ён проста сам гэтага не можа атрымаць. Але гэта азначае, што накіравацца ў цёмныя ямы, Black Pits, давайте будем Black Pits выкарыстоўваць, таму што я кожны раз буду перакладаць. Адпраўляцца ў Black Pits значыла бы яшчэ больш звязвацца з магістрамі. Але яны такія ньюсенс, такія надакучлівыя. Мне падабаецца трымаць свае рукі чыстымі, разумееш? Спытаць, што гэта таблічка робіць. Ну, таблет гэта можа быць каменная нават пліта. То бок, ну, я як таблет клічу, але гэта можа быць, яна любога памера можа быць. Так, спытаць, што яна робіць. Гэта цуд, гэта старажытны... Не, цуд. Гэта цуд старажытных цывілізацый. Бескаштоўная, сапраўды, і дастаткова магутная, каб прыцягнуць увагу магістраў. Гэта топ-лока на гэтай мапе? Ну, я думаю, што не, мы сходзім... Я думаю, мы пагадзімся, галоўнае яго тут моцна не разлаваць, і мы неяк з ім разбяромся, калі атрымаем, што пажадаем. Ну, мне хочацца з ім пабіцца. То бок, ну, мне патрэбна атрымаць тое, што я жадаю, а потым будзем разбірацца. Я не жадаю надакучліваць табе дадатковымі дэталямі. Дастаткова сказаць, што бяспечней... яно бяспечней у маіх руках, чым у іх. Удакладніць, што ён плануе зрабіць гэтай таблічкай. Яго вусны расцягваюцца, і яго гэтыя самыя шчокі надуваюцца. Але ты не можаш сапраўды назваць гэтую дзіўную грымасу усмешкай. Я чалавек высокага густу, і наколькі ты можаш без сумневу пабачыць. Рэліквія такая значнасці будзе цудоўным дадаткам да маёй калекцыі. Не адмаўляй старому эльфу ў гэтых простых гэтых самых pleasures, задавальненнях. Сказаць, што мы гэта зробім. Абяцанне, якое табе лепей выканаць. Ён глыбока ківае сваёй галавою. А яна ўлезе ў нашу кішэньку. Ну, мы ў чатырох неяк уцягнем, я думаю. Ладно, можа быць, у гэты момант мы выкладзем бочкі. Так, тады ў цябе ёсць... Тады ў цябе будзе моц, якую ты шукаеш. Калі не моц, якую that trumps it. Блин. Я не ўпэўнены, як у гэтым выпадку. Тут Трамп, гэта, ну, тыпу, ёсць некалькі перакладаў. Адзін з іх гэта праваліць штосьці. Так. Ну ладно. У Трампа занадта шмат перакладаў. Заўсёды будзе большае, заўсёды будзе больш. У гэтым выпадку тое, што будзе мацней за яе. Вось. Канкрэтна ў гэтым выпадку тое, што мацней за тое, тую сілу, якую ты шукаеш. Заўсёды будзе штосьці больш магутнае, ведаеш? А зараз не буду цябе затрымліваць. Спытаць наконт Таркіна, чаму Райкер выгнаў яго са Стоунгардена? Таркін? Гэта, магчыма, той хлопча, які ходзіў у тых месцах, у якіх я не жадаў, каб ён хадзіў. Ёсць такія людзі, падманлівыя людзі, якія
заслугоўваюць, каб быць у месцах такіх скарбаў. My friend. Ён не... як гэта? Ён не... Зараз у мяне горла ажно прасела. Appreciate. Не цэніць, вось. Не цэніць, што мёртвыя могуць зрабіць для нас, мой сябра. Turns the back of his hand towards you and waves it Ён паварочвае away. як гэта, адваротны бок сваёй рукі да вас і хістае ёй туды-сюды, адпраўляючы вас адсюль. Do be sure to see yourself out. These tomes demand my attention. Упэўніся, што ты знойдзеш шлях адсюль. Гэтыя кнігі патрабуюць маёй увагі. Добра. Што мы можам тут дрэннага нарабіць? Так, дзверы паўсюль паадчыненыя. Добра. Давайте на другі паверх. Нам там не забараняюць хадзіць. Ён дакладна даведаецца, калі мы, мне прыйдецца... Dusty staircase leads to another hatch, which is blocked tight. Мгм. As you push, it Наверх нас moves не slightly, пушчаюць. and some sand drifts onto the floor from the other side. Пыльная лесвіца вядзе да яшчэ аднаго люка, які заблакаваны. Калі вы паспрабуеце націснуць, ён трохі шавеліцца, але нейкі пясок падае на падлогу з іншага боку. Так, давайте-ка за чырвонага прынца. The dusty staircase Я ж захаваўся, захаваемся зараз. Мы не перапынак хутка зробім. Я паснедаю. Давайте проб'емся. З напругай, але вашай сілы ледзь-ледзь хапае, каб адчыніць люк. Вожухна. Як цікаво тут у вас на другім паверсе. Добра. Павук спускаецца да вас. Яе павучыха. Яе доўгія ногі як там варушаць пясчаную падлогу. Malevolent. Зараз. Узгадаць словы. Я мог бы сэнс асноўны перадаваць, як і раней. Нешта не ведаю, чаму я зараз кожнае слово перакладаю. Яе зларадны інтэлект зяе з яе 6-8 вачэй бусінак. Я начинаю свае вусны. Я не ведаю, просто жвалы, ж там нейкая дзіўная хрень, так? Яна шыпіць на вас. З яе іклаў капае атрута, якая трапляе ў пясок. Але няма часу, каб думаць аб усім гэтым, таму што яна падымае свае тонкія ногі, яна падымае свае тонкія ногі, яна скочыць прямо на вас. Пачынаецца бойка. Цудоўна. Які ў яе ўзровень? 12. Ау. Цікава, чат. Зазірнуў. Маглі б зарамансіць. На жаль, гэта і не рамансіцца. Ведаеце што? Мы правядзем гэтую бойку, але я зараз пайду на перапынак. Таму што хочацца паесці, а тут цэлая бойка. Давайте я вам пакіну вось так. Я думаю, вам спадабаецца. Гэта будзе ў вас на перапынку. А я уходжу на перапынак літаральна 5-7 хвілін, і я вярнуся назад.
Я вярнуўся. Так, павучыха, гэтая павучыха на нас напала без ніякага, нават без папярэджання. Наконт дамовіцца, я ж зайшоў не за Фейна. Можа быць, мы маглі з ёй паразмаўляць. А давайте паспрабуем па-іншаму. Мы зойдзем у гэты пакой, паспрабуем Фейнам зайсці, проста праблема ў тым, што калі вы прабіваецеся наверх, я просто скарыстаў чырвонага прынца, таму што складана выбрацца тут наверх. Нам патрэбна дастаткова сілы. Вось, у нашага прынца 20 сілы. У Фейна столькі сілы няма. А ёсць нейкая штука, тыпу зелля сілы, нешта такое, каб часова павялічыць яе до 20, нешта, прыкладна такое. Мне падаецца, не. І так яно мне не дасць, правильно? The dusty staircase, no matter how much you strain, Ну вось, чырвоны прынц можа прарвацца. the dusty staircase leads to an straining and І... Оп. the spider spindles right. І яна рэагуе на чырвонага прынца, нават нягледзячы на тое, што я паспеў на Фейна пераключыцца і падысці бліжэй. Gleams forth from 8 beady eyes. She opens her mouth. О, ёсць яшчэ адзін варыянт. Можна падняцца і адразу сысці адтуль. Я просто жадаю рэальна за Фейна паспрабаваць, таму што Фейн можа размаўляць жывёламі. Мы бы з ёй паразмаўлялі, просто гэты самы чырвоны прынц не можа размаўляць жывёламі. The dusty staircase leads straining and Оп. Мы вывели ўсю каманду. А зараз наш лідар каманды Фейн. spider spindles right up Вось. long, long legs, tickling the sandy Тут нічога не змянілася, той же самы тэкст. intelligence gleams forth. Яна шипіць на нас. Don't you know, my little О, that is ever such bad magic вось она, вось он дыалог здесь з'явіўся. without permission. But what's this? Something familiar beats within your Ты што, не ведаеш мой маленькі перчык? Дарэчы, у гэты раз перчык. one of my Пепперпот. Што гэта вельмі дрэнныя манеры ўваходзіць у будуар каралевы без дазволу. Але што гэта такое? Нешта знаёмае б'ецца ўнутры твайго сэрца. Абяцанне атруты. Падарунак аднаго з майго роду. Памятаеце пацалунак? Ну, карацей, усё, рамансім. Будем смактацца. She shuffles her enormous body closer, looming over you. Яна набліжае сваё гіганцкае цела бліжэй, and sizzles to the sand from her fangs. навісаючы над вамі, пакуль вы не ахутаныя яе ценем. Атрута капае ў пясок пад яе з яе іклаў. Калі вы замерлі на месцы пад яе позіркам усіх 8 яе вачэй. You come here for me. Ты прыйшоў тут для мяне. Ты жадаеш яшчэ адзін пацалунак павука. Так, давайте. Херачым. Давайте. Пацалуночек. Her eyes glisten, and her distended abdomen Яе jiggles вочы and блішчаць shakes. і... She Так. laughing at you? Distended abdomen. Слухайте, мне патрэбны ўслоўнік. Я разумею пра што, але... Ладно, пропускаем. Яна што, смяецца? Як цудоўна. Але я так у табе не зацікаўлена. У мяне ўжо хапае дзетак. I've already got plenty of babies. Ау! Мне... Пачакайце. Гэтая фраза. Пачакайце. Не, яна не збіраецца нас цалаваць, і яна ў нас не зацікаўлена. У яе ўжо хапае дзетак. Яна што, вырошчвае тая павучыха вырасціць унутры нас сваіх дзетак? So you are still prey, but of a different kind. Ты ўсё яшчэ моя ахвяра, але трошкі іншая. And I Я галодная, і я slings чую, як мае маленькія прынцы
шавелится ў сваіх коканах. Какунс, правильно? Яно ж будзе так же сама. Какун. Кокон. Ну так. То же самое. Нас зафрендзонил паук. Нечто не атрымалася, так, у нас. Мы хотели быть просто суперзоркой сярод павучих, але нечто пайшло не так. Так. Час для нашей ежи. Так. Поцалунок яна не жадае нам даваць, як тая павучиха. Пачаць бойку. Першы варыянт, другі сказаць, што колькасцю атруты, як Даротія, гэта папярэдняя павучиха, адправіла нашу кроў, гэта будзе канібалізмам для яе есць нас. Але мы бы шчасліва аддалі бы як это, плоть кагосьці іншага, каб выратаваць нашу. Цікавы падыход, але мы... Але я гэтага рабіць не буду. Ну, типу, я жадаю з ёй пазмагацца. Трэцяе. Дамовіцца з ёй. Ну, просто больш кароткае патлумачэнне тое ж самае. Паспрабаваць збегчы. Давайте пазмагаемся. Думаю, паспрабаваліся пасмактацца. У нас няма плоці. Ну, нашай няма, а вось косці. Косткі каго-небудзь знойдзем. Мы там... Тут цэлыя могілкі. Мы можам выкапаць і аддаць ёй. Добра, давайте біцца паспрабуем. Паглядзім, на колькі дрэнна гэта пойдзе. Так, не халеру яе атакі? Як мінімум яны прыйшліся ў чырвонага прынца, гэта ўжо няблага. Так, добренько. Дайце-ка момант. Зараз прадумаю план і з'ем арэшак. Ой, слабость до полумя. Усё спалить. Так, мы спалим нахрен усё тут. А некроманты могут своих пауков выкликать. Яны файныя, зроблены з костак. Няблага. Толькі, я так разумею, нас тут вельмі хутка накрыюць усімі коканамі навокал. Давайте рикошет отправим. Угу. Полымя. Чаму шок? Я ж скарыстаў не шакуючую стралу, а огненную. Я нешта там не тое націснуў? Так, давайте по порядку. Лидерство. Магічная броня на усіх. Ослепление кольки тягнется. Не кажа. А, на один ход только. Мало. Паучык шакавана ходам падзей. Праблема, каб яна была шакавана. Праблема моя ў тым, што яна ні халеры не шакавана. І ўвогуле пофіг на тое, што я там нарабіў. Мне не падабаецца. Давайте тады ухіленне на каго? На Лоіс кінем. Вось так. Мы зараз накідалі статусаў за Лоіс і будзем адбівацца. Так, чырвоны прынц. Чырвоны прынц. Давайте яго паставім вось так. Удар Фенікса. Ёсць. Спадзяюся, Серлора там ад атруты ўсё не памрэ. Далей мы
Апракінем яе. Я думаю, што гэта атрымаецца. Вось. Цудоўна, яна ляжыць на зямлі, і зараз ланцугі болю. Так, ланцугі болю на яе. Любы удар па чырвонаму прынцу будзе прыходзіцца ёй у здароўе. Зараз можам гэтым карыстацца. Новыя павучкі вылазяць. Панеслася яшчэ полымя. Фаербол прытрымаем яшчэ. Кінжальчыкі. Так, кінжальчыкі. Вось яны. Паскарэнне. Давайте паскарэнне на... Каго? На нас? Можа быць. Не, давайте на Ифана. Так, далей кінжальчыкі. Это наш наступны крок. Блин, магічнай брані яшчэ шмат. Я буду доўга прабівацца так. І фізічную броню накінем на ўсіх. Ёсць. Усе атрымалі рэгенерацыю фізічнай брані на працягу некалькіх хадоў. Давайте, маленькія паучкі. Абуджайцеся. Зараз іх панабяжыць, каб зда. Во, бачыце, што адбываецца? Яны прыбягаюць і самазабіваюцца. О, павучок прыбег і ачараваўся. Якая прыгажосць, а? Трэба бліжэй паставіць трошкі Ифана. Ифан ачароўвае ўсіх, хто набліжаецца да яго, калі ў іх няма фізічнай брані. Альбо магічнай брані, я ўжо не памятаю, што канкрэтна. Па-моему, магічнай. Вось, у гэтых павучкоў у любым выпадку ніякай няма, так што гэта працуе на іх. Так. Ифан падыдзе бліжэй. Далей. Ты жа. Давайте стрэльнем зверху. Пабілі магічную броню. Мы агулам не трапілі? Як так? Давайте у тых мелкіх павучкоў. Оп. Чаму шакаваным усё становіцца? Можа быць шакаваным за яго лука. Там можа лук накладвае статусы. Бедны павучок не ведае, што мы благая маці. Мы ўсе памятаем. Мы больш не ўзгадваем перчыка, карацей. Ніякага перчыка не было. Добра? Нічога не ведаю. Усё, забудьцеся пра перчыка. Не было ніякага перчыка. У Divinity Original Sin 2 такая прыемная бойка ў параўнанні з першай часткай. Можа, конечно, там ёсць моды, але ванільная бойка вельмі забагаваная. Я не памятаю забагаванасць. Я скажу, што першы Divinity, ён у свой момант, калі яна выйшла, гэта была вельмі даволі простая, але ў той жа момант вельмі глыбокая бойка з-за таго, што мог са статусамі ўзаемадзейнічаць. Гэта было прям круто. Збалансаваная? Не. Я думаю, што другая частка больш збалансаваная, на мой погляд, і падабаецца яна мне больш. Ну, канкрэтна з баявой сістэмай. Вось. Але з-за таго, што гэта было свежо, першая частка заходзіла просто цудоўна у свой момант. Там забагаваны інтэрфейс. Можа быць. Я ўжо ледзь памятаю, гэта літаральна калі яна выйшла, я тады і гуляў. Давайте, супраціўленне маланцы ёсць? Няма. Ад паветра ўвогуле ніякай абарон няма. Давайте тады вось гэтым балпом. Блин, чакаваў яшчэ прынца. Это не тое, што я жадаў зрабіць. А як я чакаваў прынца? Там жа вады няма, ні халеры. Так. Давайте-ка броню подымем. Прынцу. Оп. Нормально. На Project Zomboid отправляется 1000. Дякую вялікі. Стример игноруе записи про... Про что? У меня там далей паведамленне знікае, я не могу побачить. На Last Train Home отправляется 1000. Дякую вялікі.
Блін, треба яшчэ полымя. Трэба яшчэ полымя. Фаербол вось такім чынам. Адпаліваем гэта ўсё нахрен. Спаліць усё. Яшчэ досвед. Далей, што мы можам зрабіць? Зямля. Як са супраціўленнем зямлі? 60% супраціўлення зямлі. Не падыдзе. А тут таксама не падыдзе. Прыбраць магчымасць лячыцца. Давайте гэта зробім. Толькі мне патрэбна падысці. А ці хопіць мне тады... Змагу. Давайте. Падыдзем. Вось так. Усё. Імунітэт. Імунітэт да гэтага статуса. Памылка. Я казаў, молоточак, не бачу, што там напісана. Ну, вось яно там... Яно, ведаеце, карацей, заходзіць неяк абсалютна за рамку твіча і вывальваецца паведамленне бачна. Не працуе чамусьці. Не магу прачытаць гэтае паведамленне. Dark Souls атрымлівае 1000, дзякуй вялікі. Давайте хуткі прастрэл. Пая мужа, альбо... Мелкіх можа настраляць. Хаця мелкія з іншага боку... А, блин, я не могу, я их просто не бачу. За гигантской паучихи передо мной я не бачу остатних. Так, это ёсць. Мы можем яе прокинуть яшчэ? Давайте скарыстаемся стралой и прокинем яе. Минус яе ход. Зараз он выбухне. Ау! Трэба лячыцца. Так, альбо нешта... Магічную броню трэба даць. Ифану. Я мало вельмі. Добра. Гэта ёсць. Далей. Маланачкамі працягваем біць. Я кіну яшчэ аслапленне на усялякія. Хаця не, яна один ход прапусціць і нічога не будзе рабіць у любым выпадку, альбо нават... Ну, один як мінімум яна прапусціць. Павучочки. Амаль... Так, за гэтым разабраліся. Кідаем шчыт, можа быць. Хаця бы вось гэтага. Оп, минус 1. Яшчэ 1000 досведу. Колькі нам патрэбна? Нам яшчэ больш за десятак тысяч. 10... 15? Так, 15 прыкладна. Там менш. 14. Но мелкіх павучкоў нам шмат яшчэ патрэбна тады. По такой логіцы. Так, бліц. Давайте бліц скарыстаем. Хоп-хоп. Ну все, побили. И вернулись на то же самое место. А павучка мы не забили, так? Блин, крыху там здоровья не хапило ему. Давайте дыхнем у бок павучка. Добьем. Есть минус павучок. Далей. Что бы мне такое зрабіць яшчэ? Москиты давайте. А што гэта яшчэ ёсць? Інфекцыя. Але яна перадаецца. Гэта, па сутнасці, хвароба, якая будзе перадавацца. А мы тут у вузкім месцы, якое можна на нас яшчэ скокнуць. Давайте не будзем рабіць. Вось. Крывіць. Добра. Таму што жывая істота. І яшчэ ланцугі болю. Бедная павучыха ні халера не можа рабіць. Вось она выйшла со стана, але пропустила свой ход. Цудоўна. Оп, крытом яе вынеслі, вы паглядзіце. Там маленькі паўчок яшчэ застаўся. Оп. І ён мінус. Гэта быў апошні. 2 персонажа атрымалі ўзровень, 2 не. Чаму нас уніз кінула? Чаму нас уніз кінула? У сэнсе? Я жадаю вверх назад. А, ну тут... А чаму мы? Чаму мы аўтаматам вяртаемся? Давайте з іншага боку зайдем. Ну, давайте праз чырвонага прынца. А, тут не атрымліваецца. Што за халера? Мы атрымалі ўзровень, але не для ўсіх. Там крыху не хапіла... О, Лойс яшчэ нормально, так.
Прикладно 4000 не хапіла Лоїс. Червоному принцу то ж саме. Могли сябраваць? Every staircase leads to another. Я не думаю, што мы маглі пасябраваць толькі за тое, каб аддаць ёй цела кагосьці яшчэ. No matter how much Блін, не атрымліваецца. Зараз чамусьці не атрымліваецца прарвацца наверх. Можа быць, сам факт, што мы яе забілі, нас магія неяк вяртае назад? О, бачце? Знікла. А, можа быць, гульня мяне абараняе ад небяспекі, таму што там літаральна ўваходзе ты адразу атрымліваеш сабе статус. Колькі ў яе ўсяго. Добра. Тут жа нікога няма. Ніхто не будзе супраць, калі мы абшукаем гэты куфар. Можа, знайшоўся б добраахвотнік? Мне падаецца, гэта так не працуе. Это ўсё ж такі павукі. Ён такі, я жадаю, каб мяне з'елі павукі. Навокал шмат магістраў, павучых мала. А вось тут ты маеш рацыю. Так. Магчыма, я і памыліўся. А як тут далёка? Я мог праз дзверы сюды трапіць. Цікава. I serve only one. Лухта нейкая. Рэцэптик. Атруты розныя. Тут цэлая алхімічная лабараторыя, дарэчы. Забираем розныя шкляночки. Усё? А, вось тут яшчэ шафа ёсць. Но больше нічога не бачу. У павуціне трапілі. Зараз выбіраемся. А зноў у павуціне трапілі. Рэкер такі, хто спаліў мой дом. Ну, ён нават не... Ды ён нават не заўважыць, што мы нешта тут кранулі, правильно? Правильно же, нічого не заўважыць. Трэба разабрацца, што там за лук такі. Круты нейкі. А, ну калі фанфікі, то па логіцы фанфікаў у нас усё ў парадку. Я наша яшчэ можа мёртвай павучыхай вярнуцца. Шо вы клапоціцеся пра гэта? Усё нармальна будзе. Вярнецца, жыве, сажрэ яшчэ каго-небудзь. Ну, што вы? Яшчэ жаніцца на ком-небудзь. Ёсць яшчэ пачвара такая рэдкон, і потым увогуле што заўгодна можа адбыцца пасля гэтага. Гэта некантраляваны працэс становіцца. Так, а дзе лук? Вось он, вось он. Лук? Ну-ка, ну-ка. Што там лук робіць? Так, ён крыху лепей. Ён генеруе рандом. А, не, ён прыкладна тое ж самае. Адзінае, што ён накладвае... А, не. Ён дае... Блін, ён дае здольнасць. Пачакайце-ка, ён дае здольнасць, якая так у яго вывучана. Ну-ка, ну-ка. А, ну так, мы атрымліваем сабе бесплатны слот для заклёнаў. Просто дзякуючы гэтаму луку. Ну, гэта не вельмі прынцыпова, мы бы ў любым выпадку яго бралі. Што-небудзь яшчэ. Верагоднасць крыта тая ж самая. Калі той накладвае, наш бягучы шок накладвае і кіслату, што насамрэч 10 і 20 верагоднасць шансаў, то гэта накладвае немату і крывацёк. Немата, дарэчы, можа быць вельмі моцнай. Але кіслата, по-моему, таксама вельмі неблагая. Што дае кіслата? Давайте я зараз гуглю. Што дае канкрэтна статус кіслаты? Acid, Divinity 2. Статус ад кіслаты.
Знішчае фізічную броню. Ага, добра. То бок гэта па сутнасці проста штука, якая з'ядае фізічную броню. Угу. Але пачакайце-ка, ён канкрэтна як... Ну, напісана, што ён кожны ход будзе накладваць, але мне падаецца, ён блакуецца, не? Супраціўленне фізічнае, так. Ну так, ён на фізічную ўплывае і ўсё. А, ну па сутнасці гэта як бы фізічны яд. Не, гэта не працуе. Ну такое сабе. Насамрэч, мне падаецца тое, што альтэрнатыўны ён патэнцыйна мацней супраць... Мацней супраць босаў. Вось гэты лук. Заклён мяне не вельмі хвалюе, трошкі больш пашкоджанняў і лепей статусы самі па сабе. Адзінае, што ў бягучага лука ёсць магічнае пашкоджанне. Магічнае і фізічнае можна пашкоджанне наносіць, таму што 20% шансаў... Блін, ну яна агулам броню будзе здымаць эфектыўней. Крывацёк фізічную броню здымае, а цішыня, по-моему, просто не пробіваецца скрозь магічную. Пам-пам-пам. Собака сапіць, і я пайду пасаплю. Неблагая ідэя. Добрага табе адпачынку, Тверхе. Давайте пакінем бягучы. Мне падаецца, бягучы лепей. На Total War Empire адпраўляецца колькі? У нас 1000. Дзякуй вялікі. Што ў нас увогуле? Дарэчы, у нас жа сёння вызначаецца, хто пераможа на заўтра. То бок гульня, якая будзе ў топ-1, яна у нас будзе гуляцца заўтра. І гэта можа быць альбо Nox, альбо Ale Abbey, у залежнасці ад таго, на што нагаласуюць. У прынцыпе, ёсць... Ну, я думаю, у астатніх шансаў трошкі паменш, таму што там па 10 000 патрэбна нагнаць. Але мы не такія камбэкі бачылі, так што, у прынцыпе, хтосьці заснайперыць можа нечакана. На Last Train Home адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. Давайте тады ўзроўні падымем. А, не, мы яшчэ з зброі не разабраліся. Так, гэта мы дакладна пакідаем. Шалом. Дзе ён? Вось ён. А, ён патрабуе... Блін, гэта шалом ідзе толькі нашаму Фейну, а гэта, ну, такое... Мы Фейну... Ой, Фейну, выбачаюся, Іфану, я іх блытаю, таму што адзін Фейн і другі Іфан. Нашаму лучніку, чалавеку. У яго зараз сет, які, ну, 3 прадметы апрануты, дзякуючы якім, як толькі хтосьці набліжаецца да нас у бліжнюю бойку, там, ну, па дыстанцыі, яго ачароўвае, і ён становіцца на наш бок. Гэта настолькі ачмурэнна, што я не ведаю, як гэта замяніць увогуле. Амальбард. Ну, ён выглядае там, дарэчы, карацей, капелюшак. Вы глядзіце на яго. Адзінае, што з гэтым капелюшкам Іфан раптоўна становіцца лысым. Мне не падабаецца. Таму ён ходзіць вось так. У гэтым сеце мы можам не клапаціцца ўвогуле ад мелкіх ворагаў, якія набягаюць. Ось зараз павучкі набягалі, і мы пад кантроль наш бралі. Мы можам сур'ёзных нават ворагаў пад ачараванне браць. Так што гэты сет прям я не ведаю. Толькі калі яго пачнуць імгненна забіваць, вось тады я пачну клапаціцца. Цудоўныя. Цудоўны пас для нашага яшчурка. Ёсць. Ідэальная замена, таму што дае лідарства. І ўхіленне, і канстытуцыю, ўсё файна. Лук мы пакінем, перадам яго Іфану, гэта на продаж пойдзе. Гэта таксама Іфану і таксама на продаж. І гэта таксама да Іфана і на продаж. Таксама да Іфана і на продаж. І гэта да Іфана і на продаж. Усё. Мне падаецца, разабраліся. Можна яшчэ ўзроўні падняць, але можна дачакацца... Ну, блін, там даволі яшчэ доўга, 4000 чакаць далёка. Давайте тады зараз. Узроўні. Нашаму інтэлектуалу, што б яму такое. У яго па памяці нармальна? Не, з памяці ў яго ненармальна, у яго не ўлазіць нават бягучыя заклёны. Таму мы разганяем на гэтым узроўні толькі памяць. 2 слоты атрымалі сабе. Масавы выбух трупаў. Добра. Во, некромантыя, падняць труп. Неблага. Што мы яшчэ можам? Трэмор чарвей. Неблага. Нечаканае выбуханне, адрэналін, які мы не можам зараз выкарыстоўваць. Першая дапамога, якую мы не можам выкарыстоўваць.
А у нас больш нічога нармальнага такога і не ўлазіць. Дарэчы, падняцце трупаў патрабуе ўсяго адзінку. Прям дзіўна трохі. А, і гэты адзінку. Блін, у мяне тут нейкая блытаніна. Давайте мы вось так. Вось так, у мяне тут па адзінцы ёсць заклёны, а я тут парадак не навёў. Блін, колькі ў яго танных заклёнаў, вы паглядзіце. Бачыце, ад 1 до 10, там нават до 11, гэта ўсё каштуе адзінку. Мы реально можем раскидываться заклёнамі прямо ва ўсе бакі. Бачанне духаў. Так, мне патрэбна адсюль нешта выкінуць з панелькі, тому што мала месца. Опс, пірамідку выкінуў. Ладно, разберемся з ёй потым. Так, і ва ўсё гэта мы запихнем яшчэ трупа подняцця. Там што даволі неблагое дзеянне. Ой, яшчэ, блин. Боже. Ось, падняцце трупа. І гэта за двоечку. Літаральна у яго адзін заклён. Толькі адзін заклён за тройку, і ўсё астатняе, колькі гэта ўжо мы налічылі? А, не, ўсё яшчэ 11. Так. Мне падавалася, з падняццем трупа будзе больш. Я што, зноў нешта наблытаў тут? Не наблытаў. А, не, гэта за адзінку нармальна. Ён тут, няхай будзе, ён дадатковы спал. У яго такая прыгожая кашуля, што ворагі ў яго закохваюцца, ці як гэта працуе. Там, па сутнасці, тыпу сет тырана. Нешта такое, як он, харызматыч... Ну, капітан. Карацей, жыў-дабыў капітан піратаў, які дамовіўся з Бракусам Рэксам. Вось, дарэчы, я не памятаю, гэту яго вопратку ён атрымаў ад Бракуса Рэкса, альбо ён атрымаў сабе магчымасць кіраваць людзьмі. Вось, магчыма, гэта быў прыкалдэс у яго вопратцы, магчыма, заклён быў накладзены на яго, але ён нейкім чынам прасачыўся ў яго вопратку. І ў выніку гэты харызматычны капітан, які людзей на смерць спакойна адпраўляў, там тысячамі, згубіў сваю душу, стаў бессмяротным прыслужнікам Бракуса Рэкса, караля крыніцы. Вось, але ён бегае, ну, па тыпу яго сет, вось ён нам дастаўся, мы яго перамаглі, і ён зараз яго іфан носіць. Вось такая вось гісторыя прыкладна. То бок яно, тыпу, тэарэтычна гэта праклён і рэшта праклёна і заклёна, які наклаў Бракус Рэкс. Нешта такая камбінацыя. Калі латарэйка заўтра будзе ў нас. Вось. То бок, па сутнасці мы... А чаму так шмат паведамленняў? А, вось гэта паведамленне, што хутка скончваецца галасаванне. Блін, мне патрэбна музычку наладзіць. Карацей, бачыце зверху таймер? Так? Зверху таймер паказвае, колькі засталося да канца галасавання, калі яно скончыцца, тады той, хто будзе на першым месцы у 12:00 па часе на маім камп'ютары. Гэта вельмі важна. Вось, у 12:00 роўна скончваецца галасаванне, і тады вы можете пабачыць. Адзін з таго, што стрым ідзе з затрымкай ва ўсім. Ну, тыпу, я не ведаю, якая у вас затрымка, у вас можа быць 1-2 хвіліны, 1-2 секунды затрымка, а можа быць і 20 і 30, такое таксама магчыма. Вось, з таго, што гэта не кантралявана, ведайце пра гэта, сачыце за гадзіннікамі, калі вы жадаеце прасунуць штосьці ў апошні момант, у вас застаецца, то трэба арыентавацца на свой гадзіннік, а у нас скончыцца галасаванне менш, чым за 6 хвілін. Вось, я спецыяльна кажу так, прыкладна, таму што я сам не ведаю дакладна, у мяне секундамера ніякага няма, я гляджу на прагляд стрыма і сам з затрымкай гэта гляджу. Вось. Застаецца менш за 6 хвілін, і перамагае топ-1. Калі топ-1 перамагае, гэтая гульня адпраўляецца ў самы-самы низ. Вось, то бок, як толькі яна перамагла, яна ўсё, яна улятае. І каб наступны стрым па ёй быў, трэба зноў на яе нагаласаваць. Такія правілы галасавання. Карацей, галасуйце, нават калі ваша гульня не пераможа, не хвалюйцеся, бо гэта падвышае шансы ў рулетцы, і тым больш яна ўсё роўна застаецца на наступны тыдзень, і яна можа перамагчы на наступным тыдні. Так. Давайте гэта іфан адпраўляецца.
Что я ўзроўні падвышаў. Памяць мы раскідалі. Што ў нас тут ёсць? Некраманта 4, перакінез, дарэчы, можа быць, варта разагнаць яшчэ. Мы пакрыху пачынаем губляць нашыя заклёны. Давайте так і зробім. Давайте, можа быць, у перакінез у першую чаргу. Гэта ўвогуле нам так выпадкова было. Некраманта 4 у нас. Цікава. Геаманта у нас 4. Давайте так. Піраманта у нас адстае больш за ўсіх. У Якінес каманда гульня кажа, што знікае са спісу. Ну, тыпу, я становіцца 0 пунктаў, а гульні з нулем пунктаў не адлюстроўваюцца ніяк. Вось. У бездань. У самае-самае пекла адпраўляюцца. Потым адтуль вылазіць па новай. І з ніадкуль з'яўляюцца. З пустэчы. Так, добра. Аднаму паднялі ўзровень. Наш Іфан. Іфан у нас Glass Cannon, які максімальна разганяем мы яму пашкоджанні, і толькі неабходна, калі мы дадаем трошки здароўя і выжывальнасці. Вось. А так, па сутнасці, мы разлічваем, што ён будзе ўсё біць вельмі балюча. Так, калі я возьму яшчэ, то гэта будзе 5% пашкоджання падвышана. Верагоднасць крыта 30%. 30% крыта гэта ўжо неблагі ўзровень. У ідэале, крацей, ва ўсіх гульнях верагоднасць крыта менш за 25% гэта ненадзёжны адсотак. То бок, ну, тып, калі у вас 20% крыта, 15% крыта. Гэта вельмі ненадзейна, і вы не можете разлічваць на гэта як на ваш рэгулярнае пашкоджанне. То бок яны просто занадта нерэгулярна адбываюцца. Гэта не тое, на што вы спадзяецеся, так? Калі гэта адбываецца, вы вельмі шчаслівыя, але гэта нестабільнае пашкоджанне. Вам патрэбна стабільнасць пашкоджанняў яшчэ. Каб у вас была плюс-мінус нармальна прыгожы малюнак. Але і шмат крыта, больш за... Калі у вас становіцца 60% крыта, больш шчыра не патрэбна. Таму самае камфортнае гэта 40 прыкладна адсоткаў крыта. Гэта вось тое, што вы можете сабе разагнаць і далей просто супакоіцца, так? Зараз у нас 30%. Я думаю, што мы можам альбо падвысіць сабе яшчэ трохі, ну, мы там па аднаму літаральна будзем. То бок можам закінуць 2 пункты, у нас будзе 32% крыта. Гэта не такое падвелічэнне пашкоджанняў, чым як базавае 10%. Давайте яшчэ ў фінес. І гэта базавы просто ўзровень пашкоджанняў вырас на яшчэ 10% зараз. Зброя дае 32-40, але за ўсіх падвелічэнняў, якія ў нас ёсць, мы ў выніку атрымліваем сабе сур'ёзныя там 72-90 пашкоджанняў за стрэл. А калі крыта не, то гэта ўвогуле будзе амаль у 2 разы. Так? Ён падвышае яшчэ не ў 2 разы пашкоджанне. 175% пашкоджанняў за крыты. То бок, па сутнасці, мы можам насіць 120, 130. Не, пачакайце, гэта амаль у 2 разы. 10, 150, 160, карацей, у нас будзе пашкоджанняў. Няблага. І трапнасць высокая. Дос 2 бессмертны вяртун. Так, ён умее вяртацца. Далей, куды бы яшчэ гэты пункт кінуць? Давайте просто ў дальнабойную зброю базово. Вітаю, суполцы, хай. Лайпі. Вітаю, суполцы. Дальнабойную атаку. Мы можем падвысіць дальнабойныя атакі, і гэта яшчэ і крыт падвышае на 1%. Давайте. Дальнабойная зброя. Падабаецца. Вось. Толькі у нас атрымліваецца ўжо пашкоджанняў яшчэ больш стала. Ну і больш верагоднасць крыта. Файненька. Павучыху перамаглі. Лута атрымалі. Узроўні 2 персонажы атрымалі, 2 не атрымалі. Няблага. О, давайте уявіце сабе, мы такія просто выходзім, забілі тут павучыху і выходзім просто праз парадную. Наколькі ён разлуецца, я думаю, як вы думаеце? Пум-пум-пум. Я просто тут выходжу. Яны не паскардзіліся, і нормально. Так, а гэта я адчыніць не магу. У мяне ёсць альтэрнатыўныя спосабы, як сюды зайсці наверх? Ёсць. Давайте праз низ. Зараз мы тут усё абшукаем. Давайте, можа, з майстрам мясцовым гэтым, з райкерам паразмаўляем, ён наколькі разлаваны.
I trust that our bargain reaches a satisfactory conclusion. Добра, ён не злуецца на нас. І гэта цудоўна. Гэта значыць, што мы можам паспрабаваць... I found something. О, мы штосьці знайшлі. Толькі тут занадта шмат усіх навокал. Блін. Я не змагу заўважна гэты дыванік падняць. Што гэта? Што за дыванік? Цікавы. Там пад ім нешта ёсць. Толькі карнаці яго нам не дазваляюць усё скрадуць. Я пропусціў, блін, мне патрэбна рэальна, мне нейкі гадзіннік патрэбны, ну, каб гук быў. Я ўсё не наладжу, я кажу, гэта справа, насамрэч, на 30-40 хвілін, просто гэтых 30-40 хвілін няма. Просто не існуе. Каб гэта зрабіць, але мне патрэбна гэта зрабіць, потому што становіцца ўжо складаней і складаней сачыць, што нас перамагае. А перамагло ў нас на заўтра Эйл Эббей. Давайте-ка я пагляджу, што ў нас... Давайте ў нас трылер пакажам. Эйл Эббей. Гэта сімулятар аббатства, якое варыць Эль. Яна ўжо ўсталявана, ўсё падрыхтавана, толькі чакала сваёй перамогі. Эль Эббей. Так. Блин, мне патрэбны трейлер. Будзем заўтра піва варыць. Упораты трейлер будзе зараз вас адразу папярэджваю. Яна першы кадр і ўжо вельмі дзіўна. Так, зараз я сцену яшчэ переключу. Так. Оп. Вось. Гук павінен быць. Зараз. Глядзім. Your attention, please. A message from White Castle. Rejoice! After 6 months of hard labor, the Abbey is finally opening its doors. Following this event, I inform you that the markets are expected to be flooded by the finest ales in the upcoming weeks, for the pleasure of its denizens. Every production will be carefully controlled and managed by Fermentines, moulded by dozens of years' worth of experience. For the purpose of entertainment and to keep brand new recipes flowing, we will provide a little bit of competition and creativity challenges, all nestled in the Abbey's flawless structure. Within and outside its doors, the Abbey architecture has been designed to provide Fermentines with comfort and security against all odds. Expansion and adaptation to its inhabited needs are handled by His Highness and will be financed by the establishment's revenues. Not to mention our maltiness's unmatched taste for interior designs, only eclipsed by his perfectionism and boldness at brewing. A final reminder that these products must be consumed with the utmost care, for even the finest brew can be quite the toll for any of us. Remember, we only want the best for you, and the best is coming! Юджин просто майстар нейкіх козі гулень, які ён закидывае. Прям усё козі такое, нават зомбі-апокаліпсіс такі комфортны з адпачынкам, як Dismantle. Раю Dismantle, да рэчы. Не той, каб шмат часу магу знайсці на яго пагуляць, але кожны раз, калі запускаю, просто пачуваю там. Я стваралі тыя ж, хто жанчыну з мячом у сярэднявеччы. Не разумею зараз пра што ты, шчыра. Давай пагляджу, што яны яшчэ зрабілі. Я, па-мойму, яны нешта зрабілі яшчэ. Эйл Эббей. Крама. І Hammer and Ravens. Імперія ў руінах, Razorwire, Headbangers. Не, больш нічога. Ну, такога, тое, што ты апісваеш, няма. Ёсць сярэднявечная гульня, але там яна неяк дзіўненькая, карацей. Скажу шчыра, вось гэта візуальна можа быць самае лепей за ўсё выглядаючае ад іх. Нейкую дурную гульню стрыміў, дзе ўсіх чыкалі. Окей, я не ведаю пра што. Я шчыра, я прям не разумею пра што.
Ти зараз про Pentiment? А жанчына там при чым? Это реально? Это гаворка зараз про Pentiment? Я просто по реакцыі Рэганы здагадаўся. Ну, што можа быць пра гэта, пра яе гаворка. Pentiment — дэтэктыўная гульня, па сутнасці, як расказаная гісторыя, вось і ўсё. Так, абшукаць усе труны. Блыданыя косткі. Ну, цудоўна тут. Чырвоны прынц калі ласка, чыні? А чыні, я кажу. Што, рэальна? Бутэлечка віна і гэта ўсё? Ладно, бутэлечка віна. He prays in silence. But to what god, I wonder? Ці ёсць што-небудзь яшчэ, што мы можам агледзець? Вось гэта асталася. Але ў астатнім я скажу, што мы могілкі агледзелі, мы не можам прайсці далей за могілкі. А ў цёмныя ямы гэтыя я не ведаю яшчэ. Ён сказаў, што я адзначыў на мапе, але яшчэ пакуль не бачыў. Дзе там гэта знаходзіцца? Окей. Так, чорныя ямы. Black Pit's Cave. Вось оно, на ўсход. Ці варта нам туды савацца? Я просто хацеў праз браму гэтую прайсці. Але чаму яна зачыненая, для мяне загадка. Вось гэтая. Давайте падыдзем. Не, я прасунула гульню па карцінах адраджэння. Весёлае вар'яцтва. Гэтая Road to... штосьці там. Я ж цэлы камплект набыў. Не-не-не, яно ж нават візуальна не падобнае. Road to Calvary, по-моему, нешта такое. Блин, я гэтую браму мог адчыніць увесь гэты час. Добра, цудоўна. Stone Garden. Тут мы зараз павінны паспрабаваць выратаваць маці хлопчыка. Ён чакае з іншага боку моста, але з таго, што мост падняты, ён не можа сюды прабрацца. Праблема ў тым, што тут паўсюль гэтыя пачвары. Мы-то ўжо даволі высокі ўзровень, і таму нас яны не пужаюць абсалютна ніяк. Давайте. Я захаваўся літаральна ў пачатку бойкі. Ну, піва варыць. Ну, я кажу, ты проста майстар нейкіх козі гулень такія вось, якія парэлаксаваць. Так. Што бы нам такога зрабіць? Яна занадта далёка, але я магу падбегчы крыху бліжэй, дзякуючы здольнасцям сваім. І гэта не будзе каштаваць нам нічога. Вось так. Можа, рикошет. Ён павінен дацягнуцца. Не, рикошет не дацягнуўся, толькі згубіў атаку. Давайте тады атаку зверху. Оп, нормально. Адреналин паскараецца. Оп. Што гэта за атака? Праклён на зямлю? Ён пракляў яе. Яна не можа лячыцца зараз. А хто можа? Усе астатнія. Добра. Гэта не дрэнна. Усё ў парадку. Добра, магічная браня на ўсіх аўруснікаў і лідарства. Цудоўна. Лячэнне пакуль ні на кого накладваць не будзем, таму што неабходнасці няма. Фізічнай брані адзінай нашай Лоіс не хапае. Можа быць, маланка яго ляснуць? Іншы вораг далёка занадта. Давайте маланкай. Оп, прабілі, ён трохі шакаваны. Добра. Яшчэ ворагі. Яны прабіваюцца... Чаму яны пачынаюць прабівацца скрозь дзверы? Там, можа, хтосьці выжылы ёсць? Мне тады патрэбна, калі гэта так, то мне патрэбна проста тэрмінова бегчы далей. Зараз, дайце-ка момант.
Мне тут навіна, карацей, чат. Я просто не магу расказваць полностью навіну, але у меня супер навіна зараз для мяне. У мяне з легалізацыяй, карацей, у мяне даволі вялікія праблемы з легалізацыяй, і зараз вызначылася, што, скажем так, 50-60% маіх праблем патэнцыяльных толькі што патэнцыйна знікла. Яшчэ вызначыцца праз тыдзень, але бяда, якая ў мяне была асноўная, яна вырашаецца зараз прям просто, мне просто зараз пашчасціла. Тое, на што я нават не спадзяваўся. Ух, чат. Прям, ну, праз тыдзень будзе вядома. Карацей, у мяне асноўная праблема гэта ўзяцце адбіткаў на легалізацыю, і, карацей, з гэтым трэба было неяк разбірацца, таму што там ёсць праблемы, карацей. Вось, і ў выніку гэта праблема мне назначылі дату адбіткаў літаральна праз тыдзень, і гэта вельмі пазітыўная навіна. Это таму, што шлях болей прайшоў. Вось оно як звязана. Вось так, бачыце, праходзіце шлях болю, і ў вашым жыцці ўсё наладжваецца. Блин, я настолькі на эмоцыях, у мяне прям рукі трохі трасуцца. Таму што гэта рэальна на мяне вельмі ціснула апошнія месяцы паўтары, карацей. Вось, гэта прям, гэта вельмі значная штука. Ось, а мы далей працягваем біць гэтых, нам трэба вельмі хутка, хутчэй за ўсё біць гэтых ворагаў, таму што, мне падаецца, хтосьці пад пагрозай там у доме. Трэба ратаваць чалавека ў доме. Я адпраўлю наперад чырвонага прынца, астатнімі паспрабую дабіць. Так. Не. Давайте з чырвонага прынца проста бегчы далей. Хутчэй за ўсё туды дабраўся бы, можа быць, дарэчы, Іфан. Іфан самы у нас жвавы такія. Вось, таму яго варта было бы адправляць, але паглядзім. Вітаю, Ясунарі. Дзякуй вялікі за віншаванне. Я кажу, у меня аж рукі трясуцца трохі, я прям на эмоцыях. Так, складана нават сканцэнтравацца. Блін, я шчаслівы прям зараз. Але зноў жа, ўсё поўнасцю мае праблемы знікнуць праз, ну, як бы дакладна я буду ўсё ведаць праз тыдзень, атрымліваецца. Трэба паглядзець, які там дзень увогуле, што куды там ехаць. Вось, а глобальна праблема вырашыцца толькі калі ўжо прям усё будзе закрыта, але мне падаецца, гэта мы зараз праскачылі прямо ў апошні момант. Просто ў апошні момант. Я на жаль, не магу прям поўнасцю ўсю навіну, ну, тыпу, овершэрінг будзе вельмі жорсткі. Вось. Там і асабістую інфармацыю прыйдзецца тлумачыць. Вось, але, карацей, гэта прям круто, чат. Мне прям пашчасціла зараз. Мне вельмі не шчасціла і вельмі пашчасціла зараз з легалізацыяй. Так, давайте-ка вынесем гэтага. Я думаю, адным заклёнам мы нават яго прыб'ем зараз. Ёсць мінус гэты чел. Добра, ёсць. І давайте паскарэнне на Іфана, і Іфан просто на пераганкі перад усімі будзе наперад бегчы. Там жанчына ёсць. Вось каго, хто там знаходзіцца. Брыджкіпер Мэри Пруіт. Гэта яе сын на іншым баку. Яна можа за сябе пастаяць. Добра, яна не такая ахвяра. Вось гэта моцны вораг, асноўны іх. Не? Альбо яны ўсе такія? Не, яны ўсе такія. Дзякуй вялікі за біцца, Вячеславіч. Дзякуй вялікі. Хочу запытаць, ці гуляў я ў Ніо, і як яны табе, і ці можа глядзеў дэмку Ніо 3. Я гуляў толькі ў першы Ніо, не прайшоў, я пагуляў прыкладна 10 гадзінкі 3-4, літаральна, ну, просто для сябе. Яна мне спадабалася, то бок, ну, я просто зразумеў, што я на яе часу тады знайсці не мог, але мне спадабалася сістэма са зброямі, там, навыкамі зброі. Я люблю соулсы. Вось, Ніо мне таксама спадабалася як канцэпт, але просто я не гуляў, таму што, ну, такі, тыпу, я ўжо, ну, мне хапае соусаў навокал, мне просто зашмат, мне больше не патрэбна, так? Але гэта быў той момант, калі я ў іх прям шмат гуляў.
Вось, таму зараз я бы, можа быць, і пагуляў бы у іх. Дэмку я не глядзеў Ніо 3, таму што, ну, я кажу, мне як бы Соусу хапае, і зараз, насамрэч, куды ні глянь, уплыў Dark Souls'а бачны проста у большасці экшн гулень. Прям, реально, ён прям вельмі моцна паўплываў на любыя экшн гульні і баявыя сістэмы, і таму мне, ў прынцыпе, комфортна, як бы неабходнасці прям асабістай у яшчэ адным такім прям. Вось, дарэчы, наконт. Я бы хацеў, можа быць, пагуляць у Ніо, прайсці Ніо, і Вуконг яшчэ, мне падаецца, ён таксама нешта соусаўскае такое па стылю, ну, геймплейна. Хацелася бы яго паспрабаваць. Ён не абавязкова складаны, але я пра баёўку. Мне падабаецца баёўка, ну, соусаўская, канцэптна. А як яна пабудавана, то бок вы такія, тыпу, вы больш стратэгічныя, чым прям я націскаю кнопачку і 10 ворагаў памёрла, разумееце? Секіро я прайшоў пару разоў. Вуконг спадабаўся. Ну, я вось да Вуконга так і не дабраўся яшчэ. Я нават, ну, прям не дабраўся. Ось, шмат гулень, якія я хацеў бы пагуляць, прям шмат. Тактычны адыход. Вось, мы зараз тактычны адыход выкарыстоўваем і бяжым ратаваць тую жанчыну. Таму што калі мы яе пераможам, так, калі мы, выбачце, не пераможам, а калі мы ёй дапаможам. Вялікая розніца, так? Скок ёсць, давайте максімальна прабяжым на 0 пунктаў. І будзем зараз настрэльваць, так? Раз. 2. І яна, хутчэй за ўсё, самастойна зможа дабіць яго нават. На Black Miss Wukong отправляется 5000. Дякую вялікі. Ось. Але Ніо, ну я кажу, мне спадабалася, я спрабаваў Ніо, і на тым, што яно было, карацей, я в прынцыпе паўтараю ту ж самую думку. Карацей, Ніо добрае. Но я лічу файнае. Хоць я там не шмат прайшоў, я па сутнасці прайшоў пралог турму, і там нешта яшчэ 1-2 босса на ўжо калі высаджваешся на удзе там падзеі ў Японіі адбываюцца, так? Вось там дзесьці. Мне спадабалася механіка там з юкаямі. Я нават наконт соусаў пагуляў Lords of the Fallen, які апошні, які выйшаў прыкладна 21-22 года. Я амаль яго прайшоў, я сябрам яго праходзіў. Таксама раю, каму падабаецца соусы, апошні Lords of the Fallen, не той, які 14-го года, а які там 10-21-га, 22-го, можа, 3-го года. Вось і яго я вам рэкамендую. Ён усё яшчэ Б-класа, ён такі таненькі, але ў яго крутыя механікі з ліхтарыкам, і ён адчуваецца вельмі Dark Souls'аўскі. Калі вы не гулялі, і хутчэй за ўсё прапусцілі, таму што першы Lords of the Fallen, які стары 14-го года, ён лухта нейкая абсалютна. Хаця і падзеі адбываюцца ў адным сусвеце, вам нічога б не патрэбна пра гэты сусвет ведаць, можете пагуляць, калі вам не хапае соус-лайкаў. Мне падавалася, я да гэтай жанчыны прыходзіла, то бок неяк амаль на пачатку галавы. Мне падаецца, калі нейкія цуды зрабіць вось з гэтым мастком, то можна трапіць сюды адразу. Але ніяк не атрымаецца, то бок па сутнасці тут стаіць яе сын, які кажа, што з маёй маці там бяда, калі ласка выратуйце яе вось гэта ўсё. Так што можа быць, ты альбо запомніла гэта, што ў цябе квест такі ёсць, і ну фальшывыя ўспаміны са мной здараецца, напрыклад. У мяне бывае такое, што у мяне ёсць фальшывыя ўспаміны, тое, што насамрэч не адбывалася. Насамрэч з усімі здараецца, проста не ўсе адсочваюць, калі яны рэальна здараюцца. Вось, дакладна яе ратавала. Ага. Ну, можа быць, ты праскочыла неяк. Вось тут ты скок зрабіла якім-небудзь заклёнам. Вось, яна дае рады, так. Я думаў, што нам прям ратаваць яе патрэбна будзе, але не, яна ў парадку. Так, давайте ветер выклікаем, каб хутчэй бегчы. Так, я сам трошки перасунуўся ў больш карысную пазіцыю. Ці накладу я статус? Давайте палечым прынца. Вось, рэгенерацыя. Гэты чэл выбухнуў, усё, канец яму. Мы можам зараз канцэнтравацца, засталося 2 пачвары, і жанчына можа даць там рады, можа нам прыйдзе нават дапамагчы. Блін, а там у брані нейкая, ні халеры сабе. Крутая.
Так. Ну, да рэчы, па ворагах, калі казаць, то гэта 9-й ўзровень ворагаў. Я здзіўлены, таму што, ну, насамрэч, яны даволі... Ну, яны ж ніжэй з мяне за ўзровень. Гэта, ў прынцыпе, ворагі для пачатку гульні. Так. Ці магу я яго неяк ударыць у чым-небудзь? Можа, шчыт кінуць? Нема кітка шыта. Бліц-атака, давайте, вось так. Хоп. Ёсць. Выбежим з этой халеры. Ці магу я труп падняць? Вось, давайте. Труп падняў. Упс. Так, ты фаербол атрымлівай сабе ў лыч. Раздутае цело гэтае. Паўзі сюды. Ох, не халера пераляцела якая. Камары пераросткі. Ну добра, калі мы жанчыну ўжо ратаваць не патрэбна, мы можам настрэльваць тады. Давайте я скарыстаюся. Не, я магу просто страляць. Альбо падняцца з імі на адзін узровень. Не, у мяне няма здольнасці. Добра, тады просто настрэльваем. Раз. Хоць і згубленае 10% пашкоджанняў, але гэта ўсё роўна вельмі неблагія пашкоджанні. Вось яна пабегла да нас. Я реально, я думаў, там я нейкую бедную жанчыну буду ратаваць. Ад пачвара, а яна сама тут іх парве. Ну, альбо не парве, дарэчы, у траіх, калі бы яны атакавалі і я бы не перашкаджаў, то, ну, не настолькі добра у яе справу бы шлі. Давайте маланкай ляснуць. 6 здароўя, ну, сур'ёзна. Ён згарыць хутчэй за ўсё, просто сам па сабе. Добра, а раз такая справа, просто за яе пойдзем бліжэй. Ёсць. Рывок можа. Вось так. Рывок? Да што ты будзеш рабіць? Ненавіджу. Ну, вось. Прорваліся, добра. А чаму? Пачакайце-ка, за што мы ўзровень атрымалі зараз? Што мне дало досведу зараз? 4000 досведа за што? За лакацыю? Просто ён зрабіў рывок і нікога не забіў. А я ўзровень сабе атрымаў 4000 досведу. Не халера сабе. Вітаю, Вулчара, вітанкі. Я бачу нік Вулчара і такі, блін, я трэці тыдзень уже тарчу выпраўленне дыялога і новую версію ўсё запакаваць, а я ўсё не магу знайсці часу. Я літаральна, я ва ўторак скончыў дзесьці перад поўначу. І ўчора я сядзеў дапазна, спрабаваў разабрацца, як ключык для вас падрыхтаваць. Дарэчы, я па сутнасці магу зараз забраць ключык на SnowRunner, я яшчэ пакуль гэтага яго не атрымаў. Ну вось. Але я змагу разыграць для вас ключык на гульню SnowRunner, калі цікава, я яшчэ пакуль не пацвердзіў, што я буду яго канкрэтна забіраць. А ў мяне ёсць слот толькі на адзін ключ, які я магу атрымаць, і там патэнцыйна у нас на выбар Міо, яшчэ адзін ключ паспрабаваць выбіць. Яшчэ Warhammer 40 000 Bolt Gun, па-мойму. І трэці, гэта вось якраз такі SnowRunner. SnowRunner мы можам атрымаць патэнцыйна праз пару дзён, хутчэй за ўсё. І я змагу падзяліцца з вами ключыкам. На астатнія два прыйдзецца папрацаваць яшчэ. Вось. Таму калі лепей Міо. Ну, Міо там складанае. Там усе выпрабаванні на Міо складаныя, і я ключык на Міо атрымаю проста, ну, пазней. Типу, я магу 2 ключы на Міо ў выніку атрымаць за складанае выпрабаванне, а вось SnowRunner можна вось прям зараз. Калі ласка, скажите мне, может быть, хтосьці зараз у чаце, зараз у нас даволі шмат людзей, напишите просто ў чат, там адзінку кіньце, калі вам цікава было бы атрымаць ключ на SnowRunner. Гэта сімулятары бездарожжа на траках. Гэта насамрэч вельмі крутая гульня. То бок вы вельмі падрабязна кіруеце машынай, і вы вельмі павольна скрозь бруд, скрозь усё прадзіраецеся на гэтых машынах, на траках гіганцкіх, спрабуеце правесці цяжкія грузы там, дзе ледзь-ледзь штосьці можа праехаць. Праз багны, праз снег, праз бруд, вось гэта ўсё. Яна насамрэч вельмі чыловая і кайфовая, вельмі прыгожа зробленая.
Вось, файны спосаб пабавіць час. Прям, калі вам падабаюцца сімулятары нейкія, альбо просто чыловыя гульні. Вось, SnowRunner файная. Напішыце ў чат, калі вам цікава, калі я не пабачыў увогуле нікога, то, можа быць, мне варта ўсё ж такі нейкі іншы ключик узяць, а то просто прадзяўбаная магчымасць. Ну, лепей Міо. Міо і SnowRunner зараз не канкурыруюць. То бок на Міо мы заробім ключик, але пазней. Мы просто не зарабілі яго яшчэ. Вось, на Міо мы можам атрымаць тэарэтычна 2 ключы, просто яно невядома, калі будзе. Типу, і, можа быць, я не паспею. Ну, типу, у мяне таймер 14 дзён засталося. Калі я жадаю паспець, я думаю, што мне прыйдзецца дарабіць дадатковыя стрымы, калі я жадаю на Міо атрымаць ключик. Вось у чым штука. Па сутнасці, там платформа такая. Я рэгіструюсь на платформе, я кажу, што я буду выконваць пэўнае выпрабаванне. Калі я выконваю выпрабаванне і выкладываю сетева там нейкую інфармацыю, ну, типу, выконваю гэтае выпрабаванне, то я атрымліваю ключик узамен. І распрацоўшчыкі самі абіраюць, якія выпрабаванні патрэбна зрабіць у гульні. Тыя выпрабаванні, якое у нас, дарэчы, я не знайшоў у інтэрнэце, як рабіць, якое на Міо у нас ідзе. То бок нам прыйдзецца хутчэй за ўсё нешта яшчэ зразумець, што ад нас жадаюць. Вось прыкладна такая хрань будзе. Так, давайте каменную броню накинем на Фейна хаця бы. Так, Фейн. Гэтага дабіваць ён сам памрэ. А вось у гэтага чала мы можам накінуць. Што мы можам накінуць у яго? Каменчик просто у яго кінуць. Блін, далёка. Станем вось тут. І адсюль паспрабуем каменчик кінуць. Во, дастаем. Я не бачу аніякай зацікаўленасці ў SnowRunnerы зараз у чаце. Ніхто не жадае ключ к сабе атрымаць. Добра, калі такая справа, то не буду я на SnowRunner забіраць гэтую штуку. Ёсць яшчэ адна гульня, якую я думаў, што я магу сам сабе забраць ключ. Давайте я накидаю назву ў чат, а то мы абмяркоўваем. Яшчэ я ўзяў за выпрабаванне на Void Crew, таму што думаў, я сам сабе магу атрымаць ключ. Але падаецца, калі я правильно зразумеў, то я не магу сабе ключы гэты атрымаць. То бок яны выключна для вас і выключна для суполцы. Ёсць яшчэ Void Crew, яго я буду разыгрываць, калі атрымаю. Вось. Гульня, якую я дадаў сабе ў вішліст. Яна вартая увагі, мне падаецца, але я не гуляў яе. Вось. Гэта па сутнасці, калі коротка, гэта Sea of Thieves толькі ў космосе. Гэта вельмі кароткае тлумачэнне, але нават Sea of Thieves гэта па сутнасці гульня, якая капуе ідэі з гулень, якія былі раней. Напрыклад, раней была Pulsar The Lost Colony, якая па сутнасці прыдумала як бы такі жанр, ну, яна не прыдумала гэты жанр, але як бы вы зараз проста хутчэй за ўсё чулі пра Sea of Thieves, пра Pulsar Lost Colony вы хутчэй за ўсё не чулі. Гэта сімулятар каманды ў космосе, якая вы камандай па сутнасці выконваеце розныя штукі, лётаеце па сусвету. Ну, карацей, вось такое. Прыкладна такі жанр. Ёсць канкурэнт у Void Crew, ёсць Jump Space, але ён больш у экшн. Прям экшн, рогалік экшн такі, з сябрамі, то бок больш сесіонны. Як ідэя, таму ён хутчэй там Jump Space больш нагадвае Faster Than Light плюс гэты самае, плюс Sea of Thieves. Альбо хто ведае гэты Everspace. Ну, прыкладна Everspace плюс Sea of Thieves. Прыкладна такое. Гэта канкурэнт Void Crew, але яны трошкі розныя гульні, трошкі аб іншым. Абедзве я не гуляў, я проста ведаю пра іх, і я жадаў бы ў іх пагуляць, проста для іх патрэбна сабраць каманду, а я не знайшоў дастаткова зацікаўленых людзей для гэтага. Ні для Void Crew, ні для Jump Space. Для Void Crew я ключ буду раздаваць абавязкова, таму што я сабе думаў яго забраць, але, падаецца, я не магу яго сабе забраць, таму буду раскідываць вам. Ну і апошні у нас будзе Mio, Memories in Orbit, то бок вось у нас пакуль 2 гульні толькі. Ёсць яшчэ Wild Gate, але гэта не канкурэнт. Wild Gate. Я не чуў, я прапусціў. Дай-ка загуглю. Wild Gate. О, слухай, выглядае цікава. Яна падаецца, глядзячы проста па скриншотах, яна сесіонка такая, прям сесіонка. Ну, выглядае прыгожа. Цікавая. Ну, добра. Я
Але мертванароджаная. Ну, вось. Мне падаецца, у Void Crew ёсць, вось, я казаў пра Pulsar Lost Colony, яна ўсё яшчэ ў раннім доступе, яна як Project Zomboid жыве і ледзь-ледзь развіваецца, прыкладна падобная. На ОБТ было файна. Ага, окей. Ну, праблема можа ў маркетынгу, тому што я пра яе нічога не чуў, а я, звычайна, ведаю пра рознае тое, што большасць людзей не ведае. Ну, тыпу, я, звычайна, прям шмат гуль не ведаю. А гэта нешта прям абсалютна міма мяне праляцела. Вось. Карацей, у нас ёсць две гульні Void Crew і Mio Memories and Orbit. Гэта две гульні, на якія два ключыка ў нас будзе, то бок адзін на адну, другі на другую. Трэці яшчэ слот вольны, але я яго не браў. Я нават не браў выпрабавання на яе. Яна проста за грошы, таму яе заігнорылі. Ну, можа быць, калі бы яны фрі-ту-плей нейкую сістэму зрабілі, то, можа быць, і развіліся бы. Хаця бы па сарафаннаму радыё так неяк паперадавалася бы і разышлося. Так, у нас два ворага, якія амаль мёртвыя, але мне няма чым іх біць нават. Давайте запальванне вось гэта выкарыстаем. Хоп. І забілі двух. Ну вы паглядзіце на гэту прыгажосць. Мы атрымалі тэг герой. Мост праз небяспечныя землі мы атрымалі дасягненне. Давайте пачакаем, пакуль ўсё гэтае полымя знікне. Пакуль полымя палыхае, яно яшчэ некалькі хадоў будзе, мы ўзроўню падымаем. Я просто не ждаю по полымю вошкацца тут. Так, Лоіс. Лоіс у нас выконвае задачу саппорта, і яе асноўная задача раскідвацца за клёнамі і дапамагаць астатнім. У яе хапае слотоў яшчэ зараз. Дарэчы, ёсць месца для яшчэ аднаго. Я думаю ўзяць яшчэ памяці ёй, яшчэ мемарі. Адзін слот і адзін слот у інтэлект. Вось так раскідаем. Я ўвогуле цяпер мы чакаем каточкавы Тетрис. Так, чат, калі не бачылі, карацей, літаральна учора пабачыў, просто ў тьютары хтосьці рэтрвіціў, і я, карацей, пабачыў там ледзь-ледзь вядомае. Блін, каб я... Зараз я сабе хутенька ў тьютар свой забягу і закіну вам назву. Яна, на жаль, пакуль ні на адной платформе няма, яна літаральна, яна гульня, якая існуе у чалавека толькі ў тьютары, наколькі я разумею. А можа уже нават і выклаў ён. Так. Як ён называецца? Катоміно. Вось. Так. О, Арыгана ўжо ўсё накідала ў чат. Вы павінны гэта пабачыць. Я не ведаю, гэта проста штосьці. Цікава, дарэчы, я не правяраў старонку ў Стыме ўжо ёсць ці не? Не, ў Стыме пакуль няма. Блін, карацей, там... Давайте я реально переключуся. Я, можа, знайду які ролик. Катоміно. Блін, ну реально... Блін, я показаць вам, мне праблемы будуць. Карацей, козі такі катовы Тетрис. Коцікі, трэба складваць коцікаў, якія ляжаць, і яны актыўна вошкаюцца, там, мурчаць, карацей, вось это ўсё, іх можна гладзіць. Вось, вы іх будзеце перакладваеце, яны на соненькія на дыванніку адпачываюць, а вы павінны ўкласці коцікаў на дываннік. Вось, прыкладна такая пазл. Пакуль няма, працуем. Я падпісалася, і ён падказваў падзяку ў тваім рэпосце. Так, я бачыў. Я вельмі здзівіўся, што... Я пабачыў гульню, я такі крута, і я абсолютно не глядзеў, хто рабіў, а там, атрымліваецца, украінец, я так разумею, сядзіць калупае. Я так зразумеў. Ну, я не глыбока не капаў. Я просто, тыпу, бачыў гульню крутую. Я тыркаю. Так... Ну, я думаю, старонку ў Стыме варта, калі ты ўжо на такім этапе, калі ў цябе ёсць працоўны нейкі білд, то варта старонку ў Стыме ўжо завадзіць. Тыпу, прям просто, каб людзей спасылаць туды. Таму што чалавек раскідвае па соцсетках, а не стварыў яшчэ старонку. Прям просто must have, мне падаецца. Таму што куды людзей адпраўляць, каб яны потым не забыліся пра яе. Вось. Так. Можа быць, там умовы, якія ў Стыма ёсць, тыпу, што ты павінен прадставіць, каб увогуле дадацца ў спіс. На Bridge Constructor Portal адпраўляецца 10 000. Дзякуй, Вялікі Вячеславович.
Чтобы нам яе падвысіць, яе асноўная гэта гідрасафіст, таму што яна лечыць нашых персанажаў і абарону і магічную браню ім дае. То бок лёд яе асноўная стыхія, але я пакрыху зараз дадаю ёй усё больш і больш маланкі. Давайте можем маланку далей разганяць ёй. Давайте маланку. Так, гэта ўсё ад прадметаў у яе падвышана і чырвоны прынц яго узроўні. Яму можна чыста сілай зараз разагнаць, таму што трываласці ў яго хапае прям з запасам. Дарэчы, можа быць, яго месца не хапае для заклёнаў. У яго крыху пачынае не хапаць. Давайте яму 2 на гэтым узроўні у памяць укінем. Няхай будзе. Таму што спатрэбіцца потым. Можна было просто на Death Stranding 2. Там і бридж, і Construction, і парталы. Не, ну гэта ж трошки пра іншае. Можа, ты не заўважыла, але там трошки не ўсе гульні з'яўляюцца Death Stranding 2. Так, военная справа, лідерства альбо зброя. Я думаю, лідерства далей разганяць. Лідерства дае паляпшэнні для ўсіх навокал. Калі у вас лідар ёсць... Блин, дарэчы, реально можна ў лідерства далей яму гнаць. Таму што лідерства дае, кожны пункт дае дадаткова 2 пункты ухілення і што там? 3 пункта на рэзісты ўсім навокал, акрамя лідара. Але яна ж... Але ж наш чырвоны прынц трывалы, і яму не важна, што яго рэзістаў няма. Так што давайте ўсім просто раскідваць гэта. Лідарства крутая штука. Ну вось, по 12% рэзістаў на ўсім просто за тое, што чырвоны прынц непадалёк. А чаму рэна? Падабаецца. Зараз лут пазбіраем. Ён вырашыў, што не для яго пасванінг гэты. Пэйн вырашыў, што не для яго гэта вось па сходах гэтых просто падымацца. Мы палезем па ліанах збоку просто. Так, вось яна гэтая жанчына, давайте з ёй паразмаўляем. Усмешка вялікая лошадиная усмешка зяе на твары Марі, калі што? She smile at you, then winces her left arm. А потым сціскаецца і левая рука, як это, безжыццёва вісіць на яе баку, карцей руку зламала, хутчэй за ўсё. Спачатку усміхаецца, а потым балюча. Дзякуй семярым. Гэта было штосьці. Што я табе казала? Нават і царапіны няма на мне. Як мінімум не той, якая бы надоўга затрымалася. Вельмі прыемна, што мой маленькі хлопчык пабачыў гэта. Яна пра свайго сына, які праз мост павінен быць там. Дарэчы, на другое праходжанне пабачыла, што пры першым з'яўленні Кліфарда у Warzone у яго шнар на жываце такі ж, як у Сэма, а ў першы раз увагі не звярнула. Так, дарэчы. Так, Кліфард, гэты актор-то, які ён. Як же ж ён? Ну, карацей, мне падаецца, гэта просто, типу, як адлюстраванне. Ну, вось усё. Ну, Мэтс Мікелсон, так, вось, я ўсё актора забываю. Это, мне падаецца, типу, каб паказаць сувязь вашу. Але спачатку ні халеры не зразумела, ты настолькі ахрэневаеш ад падзей, што ты не здольны апрацоўваць столькі інфармацыі дадатковай. То бок, ну, з-за таго, што на гэта не робіцца нейкі націск, ты не здольны дэталі заўважаць. Я кажу, Кадзіма умее, што канкрэтна Кадзіма умее, гэта гуляцца з кропкай гледжання, ну, па тыпу, таго, хто ўспрымае яго соцсеткі, гульні, вось, з гэтым ён любіць гуляцца, яму рэальна гэтаму чалавеку падабаецца рабіць, ну, хаваць рэчы, па тыпу, на бачных месцах. Вось, і ён умее гэта рабіць. Таму што ты, калі ўспрымаеш усю інфармацыю, ён ведае, наколькі когнітыўная нагрузка на мозг і як яна працуе. Ён добра ведае людзей, карацей. Ён добра ведае, як працуюць людзі.
Так, спитати наконт її руки. Oh, sure. А, Just a у... nasty bruise by the а feel. ні, просто царапина коротей. По відчуваннях. Магчыма, ну, карацей, яна кажа, што ўсё ў парадку, але выглядае не вельмі добра. Не пачуў твоё імя. Мяне клічуць Мары. Прадставіцца як Фэй. Прыемна пазнаёміцца. Ты ў парадку? Трохі усміхнуцца. Мы павінны задаваць ёй пытанне. Не ведаю наконт цябе, але я ніколі не баялася жукоў. І зноў жа. Калі б ты не заявіўся, калі ты заявіўся, я бы, магчыма, спявала бы песенкі ўнутры іх жыватоў. Я дакладна табе вінная. Скажи, што яна неблага змагалася і сама. Заўсёды буду шчасліва раздавіць, расплюшчыць жука, калі мне атрымаецца. Калі мне будзе магчымасць. Асабіста, калі навокал ёсць такі моцны хлопча, як ты. Шкада прерываць нас, але мне патрэбна бегчы. Мой хлопчык чакае мяне. Не супраць апусціць мост? Мне трошкі складана. Добра, давайте опускать мосток. Блин, там камера нешта робіць дзіўнае. Романсім? Ды, я думаю, не, у іх якось... У іх свої справи ёсць. Mother and son fall into a tight embrace. One tear rolls down Mari's nose. Сказаць, што нам прыемна іх... She strokes the wet drop away, smiling. Яна плакаць пачала, яны абдымаюцца зараз. Сказаць, што мы шчаслівы іх пабачыць, як яны сустрэліся. Яны ўжо разам. Падаецца, што яны нас не чуюць. Good boy. Hey, wait, one sec. Ma, look. Thank you so much for helping my ma. All those void-woken. Sheesh. Thank the gods everyone is okay. Thank the gods. Oh, thank the mum. And our friend here too. Було приємно допомогти. О, і ось Дьонік обновився нарешті. Бо лічилося, що ми квести ще не зробили. Я завжди побачу моцну руку, коли я завжди буду ведати, коли добру руку, коли побачу. Я розповіду мою кузену Реймонду, що ти зробив. Реймонд. Чому мені ім'я знайоме? Він має високий ранг у Ордені. Ён зараз наведвае Дрифтвуд. Магчыма, у яго знойдзецца добрая праца для цябе. О! Не, Watch Potato, наш гэта самае. Гэта яе сын. Ты што? Спытаць, куды яны пойдуць. Іх дома асяродзены трупамі абуджанымі безданню, і тут можа быць небяспечна. Я думаю, для нас знойдзецца месца ў бараках магістраў. Так, добра. Мы рэдка бачылі так шмат абуджаных безданняў у адным месцы. Бездані абуджаных. У адным месцы. Пытаць, не ведаюць ли яны, чаму я іх сюды прыцягнула. Нейкія дворфы мясцовыя атакавалі караван магістраў, але ўнутры яго былі магі крыніцы. Бездані абуджаныя, магчыма, адчулі іх. Прыйшлі цэлым атрадам, як сапраўдны батальён. Ніколі не бачыла нічога падобнага. Сказаць, што ім пашчасціла выжыць. He does the same back at her. Luck wishes. Яна такая, не пашчасціла. Ды лёгка.
Best of luck to you, mate. And come say hi if you make your way inside. Добре. О, ми обираємо собі. Павучиха. Хтось там казав про павучиху, так? Так, давайте-ка, може, альтернативна яка броня, не інтелект. До речі, неблагі абуток. Вельми неблагі абуток, але я думаю, знайду собі заміну. Я ліпі книжечку набуду, тому що мені подається книжка дорожей обійдеться мені. Ось, давайте. Вітаю, Мета Ігорій, вітаночки. А Реймонд не той, хто нас спрабував яе паляванне на гномсу послаць. Так, мне падаецца не той, хто... Мне падаецца, гэта галоўны сярод магістраў у бараках. То бок ён там жыве. Хаця я не ўпэўнены. Можа быць, гэта той, хто адплываў, не? Што мы ж там з ім пасварыліся, не? Я не памятаю нават, чым там скончылася наша спрэчка. Можа, мы пабіліся нават. Так. А дзе? А дзе я не бачу? Вось оно. Дзесьці тут павінна быць. Не, это я ўжо ўсё ведаю. А дзе оно? Во, унізе. Знайшоў. Вывучыць. І вось яна павучыха. Можам зараз павучыху прызываць. Узровень некраманта і другі. Ну, глядзіце, будзе косткавы павук. Я зараз нават паспрабую заклён гэта. Якім-небудзь. Дарэчы, што з целамі? Духі засталіся? Археолог гэта за намі бегае ўсё? А тут нічога няма. Это не важно. Добра, давайте паспрабуем на трупе вось гэтага, напрыклад. Я паспрабую ажывіць. Гэта патрабуе 2, мы перанясем тады. Вось так, вось нашы заклёнчыкі. Я тусую на свае заклёны так, каб яны заўсёды былі ў парадку падвышэння коштаў. Типа, каб я ведаў, што калі я скарыстаюся пэўным заклёнам падыходзячым, то мне будзе менш магчымасці штосьці скаставаць, то бок, вось у гэтым баку ўсё сабрана. Давайте павучка. Пачакайце-ка, мне цела не патрэбна. Вы паглядзіце, якая прыгажосць, а? Я думаў, мне целы мёртвыя патрэбны, а для гэтай херні не. Просто ёсць. Ну, добра. Ладно. Ён, правда, на 5 ходоў, то бок у бойцы карысней за ўсё прызываць. Альбо літаральна перад самай бойкай самая эфектыўная. Так, ось яе хата. У якой не бачна ні халеры. Чаму не бачна ні халеры? Чаму так цёмна? Я магу святло нейкае дадаць? Давайте-ка ўспышку гэтую зробім. Не вельмі дапамагае шчыра. Тут неяк вельмі дзіўна. Ну, рэальна нейкі, быццам бы фільтр наклалі нейкі, за якога скалана бачна. А даць райкеру замест яго павучыхі. Ну, я думаю, ён будзе задаволены. А то ходзіць зараз... Слухайце, мне падаецца, будзе трошкі няёмка тлумачыць яму, што на, трымай табе павучыху, я твою папярэднюю зламаў. Можа быць, мы яму проста не будзем казаць? Мне падаецца, гэта нармальны такі абмен. Так, ну гэта ўжо ўсё менш і менш каштоўнае становіцца. Я думаю, смецце рознае падбіраць ужо перастанем. Новыя рэцэпты. Памфлеты, блин, тут шмат чаго яшчэ. Прачытаць памфлет. Будзе задаволены 5 ходоў. Ну мы яму аддадзім. І трэба дамовіцца хутчэй. Ну, я думаю, тут хады прыкладна па 5 секунд. Прыкладна так. Можа 5-10 секунд ход цягнецца. І я думаю, што ў прынцыпе, калі мы дамовімся з ім за хвіліну, то ў прынцыпе мы ў парадку у нас все. Так. Маракі, так, гэта ўсё было. Гэта то, што няма маяка папярэджвання. У горада няма маяка, не верце таму, што бачыце.
Каб маракі не плылі на святло. Рыбка. Давайте скрадем рыбку. Блин, перегруз. Сколько ты важишь там, рыбка? 100? Что? Давайте съедим. Что за эффекты? Никаких эффектов? Я просто съел рыбу гигантскую. Ну ладно. Так, это реально уже все по краху притворяется у смети. И мне нема сенсу. Так, ключик. Lucky find. Это мы заберем. Это мы заберем. Прочитать. Это все лухта. Лухта. Адчыняць усё, нават нягледзячы на тое, што неважна, наколькі бедна выглядае асяроддзе, у мяне ёсць скилл Lucky Find. І кожны раз, калі я адчыняю любы кантэйнер, у мяне ёсць верагоднасць атрымаць прадмет, які будзе на мой узровень. То бок я магу атрымаць магічны прадмет у мяшку з бульбай. Ну, вось, прыкладна такое. І чым вышэй у мяне гэта здольнасць, тым больш верагоднасць. Дарэчы, наколькі яна ў мяне зараз. Lucky Charm яна называецца. А у каго яна разгананая? Во, у нашага чырвонага прынца. 4. Ключ не падыходзіць? Ладно, давайте узламаем тады. Тут толькі скруткі, но ўсё роўно хоць штосьці. Так. Атрута. Выбуховая страла. Гранаты. Яна тут нормально сабралася рознага. На гвинт отправляется 2500. Дякую вялікі. О, бачите? У мяшку просто ў карзінцы знайшоў нейкую штуку. Перасцёначак. Які не вельмі файны. Хаця... слабаваты будзе, так? Я бы нават не сказаў. Ён трохі лепей. Давайте забяром. Потом подумаю. Может быть, передумаю. Заберем. Что это? Лухта. Опс. Не хотел я это забирать. Бочка с водой. Так, ледяная граната. Орб нейкі. Яшчэ граната. Яна нормально тут з гранатамі падрыхтавалася. Дзённік гранадзіра. Прачытаць. Новага нічога не даведаліся. Пустая каністра. Так. Збіраем далей. Гэта ўсё літаральна для таго, каб рыхтаваць гэты выбухоўку. Яна нормально так рыхтавалася. Ой, блин, знову нейкую лухту забраў. Скрыню. Так, падаецца ўсё, мы можам у падвал залезці. Вось, наконт гулень, наконт галасавання, можна зараз назіраць. У нас перамагла гульня сёння на 54 000. Калі заўтра выпадзе гульня за 52 000, гэта колькасць пунктаў, якую даволі складана набраць. То бок 50 000 гэта даволі шмат. І гэта значыць, што чым вышэй у нас забіраюцца нейкія гульні, тым далей яны як бы падаюць, так? І тым больш вызваляецца месца для наступных кандыдатаў. Таму гэта добра, калі перамагаюць гульні з вялікай колькасцю пунктаў, таму што іх складана забрацца так высока зноў. Вось, так што... Адзінае, што мне будзе цікава, калі будзе ў нас, напрыклад, гледачоў, не ведаю, абстрактна, 1000, так? Такое можа не здарыцца, але сістэма пад 1000 гледачоў не пацягне. Прям не пацягне, мне падаецца. Альбо яна будзе выключна pay to win,
Таму што толькі грашыма можна штосьці будзе прасунуць. Хаця, ну, я даволі з разлікам на тое, што каб гледачы, якія проста звычайныя гледачы, мелі прыкладна тое ж сам, ну, былі на тым же самым узроўні, як і тыя, хто данаціць на кофе. Я вельмі ўдзячны за грошыкі на кофе. Гэта дазваляе мне набываць тыя гульні, якія ідуць на гэтыя же стрымы. Так што хаця бы яно яшчэ не кампенсуе, але пакрыху мы набліжаемся да таго, што стрымы пачнуць не той, каб сябе акупаць поўнасцю, але хаця бы закрываць пытанне па гульнях, то бок яно, вось гэтыя траты, якія сыходзяць на канкрэтна самі гульні, яны хаця б будуць закрытыя, гэта ўжо файна. Трэба будзе неяк групавацца. Так, гэта адзіны варыянт. То бок, ну, на тое я і разлічваў, таму што я шчыра чамусьці я думаў, што кожны будзе прасоўваць не сваё, а людзі будуць аб'ядноўвацца ў групоўкі, каб разам штосьці прасоўваць. Маё галасаванне паказвае, што гэта так не працуе. Кожны жадае прасунуць сваё, але калі супадаюць інтарэсы, то атрымліваецца цудоўна, там хутка прасоўваецца нейкая гульня і даволі часта прасоўваецца. Некаторыя нават маюць шанец, дзякуючы гэтаму некаторыя гульні мы нават і прайшлі увогуле, цалкам дзякуючы таму, што галасавалі за іх. Ну вось. Мне першая, якая прыходзіць, гэта самая першая гульня, якая так зрабіла, гэта было The Invincible. Літаральна таму, што ўсім было цікава паглядзець, што далей. Ось. Але гульня з 52 тысячамі таксама толком не запусціцца. Калі яна, давайте так, Nox, калі ў наступны раз яна не ну, калі ў меня будуць праблемы тэхнічныя з нават там казалі нейкі OpenOx, по-моему, была гаворка, так? Калі з ёй будзе тэхнічная праблема на момант, калі яна пераможа, я яшчэ гэта буду паўтараць, калі яна пераможа, таму што яна яшчэ не перамагала, ну, перамагала толькі адзін раз, вось, а з ёй былі тэхнічныя праблемы. Альбо 2 разы ўжо гэта было, я нават сумняваюся. Дык вось, калі з ёй будуць праблемы якія, то я просто запушчу гульню, якая будзе ў топ-1, каб спецыяльна трошкі зменшыць колькасць пунктаў у галасаванні. Спецыяльна, каб нам трохі прыбіць гэта. На Радиолайт адпраўляецца 5000, дзякуй вялікі. Вось. Такое думаю. Блін, яна тут рэальна трахтавалася да баявых дзеянняў. Тут ёсць нейкі пераключальнік, пакуль яго не кранаем. О, бачыце, яшчэ прадмет знайшоў. Булава нейкая. Толькі яна двуручная, таму яна адпраўляецца Іфану, і ўсё, і на продаж. Блін, і у Іфана ўжо занадта шмат рэчаў чат. Божах на ложах, на. Што я не люблю з вось гэтай сістэмай груза, это то, что есть такая хрень, что час от часу кишені перепаўняюцца, і потым гэта пераўтвараецца, ідзі ў горад, ідзі прадай абавязкова. Таму я люблю, калі ты там носіш просто нейкую бясконцую колькасць, абсурдную колькасць прадметаў, якую фізічны персонаж не можа ўцягнуць, вы просто не губляеце час на тое, каб хадзіць туды-сюды. Таму што па сутнасці гэта не тое, каб прыняць нейкага важнага рашэння, гэта просто тыпу, прадам. Ну то бок. Я за гэтага Baldur's Gate шмат часу губляю, просто за таго, што я кожную кішэньку адчыняю. Вось так вось, як і зараз я хаджу. Шмат часу мне на гэта сыходзіць. У Baldur's Gate значна больш чаго можна пачыняць. Так. І вось зачыненыя дзверы. І хутчэй за ўсё, чаго мы нешта зробім. Ну, не, дык не. Я ж нават не тое, каб... Чат зараз чытаю. Я ж нават не тое, каб сам хачу паглядзець. Мне цікава, каб рэльеф паспрабаваў. Вельмі добрая гульня свайго часу. Мне цікава. Ну, тыпу... Я бы хацеў паспрабаваць. Гэта гульня, якую я прапусціў. Просто што шкада, што яна... Гэта самая, мае тэхнічная праблема. Мне падаецца так нармальна для гэтых самых. Мне больш за ўсё здзіўляе, што яна не запусцілася на гэтым самым. Ага, гэта нейкая кнопка. Іх тут дзве нават. Оп. Добра. Давайте не спяшацца, можа быць, зайдзем вось у гэты пакой яшчэ узламаем. Што я там хацеў сказаць? Тое, што яна не запусцілася на Windows XP. Я спецыяльна віртуалку сабе завёў. Спецыяльна я думаў, што, ну я заведу сабе віртуалку Windows XP,
і мне будзе проста запускаць старыя гульні. Яна не запусцілася на Windows XP. Не ведаю чаму. Это для мяне гучыць неяк вельмі дзіўна. Броня. Давайте заберем. Блин, шмат важить. У нас месца скончваецца, чат. Так, нават у чырвонага прынца ўжо амаль перагруз. Мы шмат не ўцягнем. Нам трэба будзе схадзіць да гэтага самага у краму прадацца. Посах, які горш за наш. І ўсё. Блин, реально у нас месца ўжо ва ўсіх. Ужо ў Лоіс кішэні будзем закидывать рэчы. Кароткі лук. Звычайная зброя, нічога надзвычайнага. Хлеб. Ну і все, тут няма. Я думаю, што мае сэнс зараз хадзіць у горад, і потым мы вернемся. Таму што тут да горада не той каб далёка. У мяне менеджмент скарбу ў гэтых гульнях больш за гадзіну займае. Так, я разумею, і час вам патрэбна вось рабіць як зараз. Я займаўся чымсьці важным, мне было цікава. Зараз бяром, прерываем увесь наш геймплей, таму што мы перагружаны. І амаль усе персонажы перагружаны. Дарэчы, я ж магу тэлепартавацца. Вось, я зараз тэлепартуюся спецыяльна каб прадацца у горад. Вось, зараз навядзем парадак, і потым мы вернемся, каб зноў падзямелле даследаваць. І гэта, ты там весёлыя бойкі, нейкія размовы, штось цікава адбываецца, і потым ты такі, а вось зараз мы прадаемся. А вось зараз мы калпаемся ў нашым інвентары, а вось зараз мы падымаем узровень. Узроўні падымаць цікава, таму што гэта рэальна ўплывае на штосьці. А вось продаж прадметаў, якія табе не цікавыя, гэта нейкае, такое. Гэта можа быць цікава ў гульнях, у якіх рэальна ад таго, які прадмет, які білд ты зрабіў, залежыць усё у хардкорных нейкіх гульнях, то бок ты, не ведаю, у тым ж Dark Souls думаеш, што ты робіш са сваім інвентаром, але нагадваю, Dark Souls мае бяздонны інвентар, то бок вы носіце прадметы, колькі пажадаеце. Там ёсць куфар, але ён выключаны для таго, каб вы скінулі туды смецце, якое вам перашкаджае. То бок, па сутнасці вы жадаеце проста, каб ваш інвентар быў больш чысты. Вось для гэтага. Ніколі не карыстаўся ім, проста карыстаўся гіганцкім сваім інвентаром. Я ў Baldur's Gate 3 пад настрой часам гадзінкамі упарадкоўвала рыштунак. Па торбачкам раскідала такі рэлакс. Не, гэта нармальна. Я думаю, што гэта праблема для мяне яшчэ як стрімера, таму што, шчыра, я пачаў трохі па-іншаму гуляць у гульні, таму што я, па сутнасці, думаю, што як гэта выглядае. Цікава гэта назіраць ці не. Ось. І з гэтай кропкі гледжання ты такі пункта гледжання гэтага. Ты па-іншаму трошкі ацэньваеш некаторыя моманты, таму што разумееш, што яны не патрэбны. Глобальна не, але з іншага боку, мне самому час ад часу падабаецца. Вось толькі я не жадаю залазіць у гульню, калі ў мяне асабіста абмежавана па часе, я не вельмі жадаю залазіць у гульню, у якой я буду... я ведаю, што бліжэйшыя 3 гадзіны я буду сядзець і разбірацца са сваімі прадметамі. Не. Гэта не зусім тое, што ты жадаеш рабіць, правильно? Нам патрэбна прям... У першую чаргу патрэбна з Фейнам нешта зрабіць. У Фейна прям забіта ўсё, і ў яго няма таго, што нам прям не патрэбна. Давайте, можа, пачнем ежу прадаваць. Таму што ежы шмат. Альбо гатаваць ежу. Нам патрэбна адно з двух. Альбо ежу гатаваць, альбо штосьці такое. Добрай раніцы, Тірткі. Ужо адаспалася? Мо асучасненая версія занадта асучасненая і больш не падтрымлівае старыя аперацыйныя сістэмы. Людзі пішуць, што павінна быць нармальна. Там кажуць, што патрэбна ўсталяваць 7 DirectX, а праблема ў тым, што калі ў цябе віртуалка, усталёўваць штосьці... Пачакайце, у мяне што прырвалася. Чат у мяне прадпрагляд вылецеў. Мой інтэрнэт вылецеў, ці што? Бітрэйт нестабільны нешта. Дайце момант. У мяне вылецеў прадпрагляд і бітрэйт. Всё, чатка вярнуўся прадпрагляд, а вам, падаецца, нічога не выпадала, правильно? Дзіўна. Гэта чат, хутчэй за ўсё, гэты Twitch. Таму што, не ведаю, з майго бока не паказвае, што мне прырывалася штосьці, абсалютна чыста канал ідзе.
У мяне ў самого прадпрагляд вываліўся сам сабе. Але не, ўсё ў парадку падаецца. Што я расказваў? Так, пра сучасненую версію. Дык вось, там падаецца, што мне патрэбна паставіць 7 DirectX на XP-шку, якую я ўсталяваў. Але, па ідэе, у камплекце з гульнёй ён павінен быў усталявацца ў пакеце. Вось, у тым жа гугаўскім. Праблема ў тым, што 7 DirectX зараз спампаваць, гэта цэлая прыгода. А спампаваць яе на гэтым самым яшчэ на віртуалцы, якую патрэбна, на якой стаіць Windows XP, на якім стаіць Internet Explorer, а праз Internet Explorer вы не можете спампаваць ніводнай простой Internet Explorer, вы зараз не можете спампаваць ніводны браузер. Ніводны. Я не знайшоў браузера, які я магу спампаваць, каб карыстацца інтэрнетам. Вось такая хрень у мяне пачалася. То бок я такі, я сяджу, я клупаюся, яна не запускаецца, і гэта ператвараецца ў большую праблему, чым яна была дагэтуль. У выніку налады перараслі ўжо проста нейкія абсурдныя проста межы. Я толькі зараз вярнуўся для вас. Толькі зараз? Мне проста прадпрагляд вярнуўся раней. Ну, тыпу, я перазагрузіў старонку, і мне вярнуўся назад. Вітаю, дзед Максим. Нешта, карацей, чат Twitch муціць. Потому что спробуй виртуалку на Linux з Wine. Виртуалка на Linux з Wine. А Wine жа, ну, ён больш асучаслены таксама. Я сумняваюся, што гульня, якая мае праблемы з Windows XP, можа нармальна працаваць. Разумееце, яна зараз запускаецца нармальна, а вы можете гуляць у яе. А, не, пачакайце, яна ў мяне вылетала. Але вылетала з-за таго, што ў мяне OBS ёсць. Карацей, не канфліктуе OBS і Nox, я не ведаю. Трэба нешта прям прыдумваць абыходы нейкія крутыя. Так, там я паведамленне одно прапусціў толькі. А, ну тое, што стрым падвісае, адвальваецца. Ну, карацей, у мяне ў самого ён падвіс, адваліўся. Але пры гэтым на маім баку паказвае, што ўсё чыста. Так што я скажу, што хутчэй за ўсё гэта Twitch нешта сваё прыдумаў. Бывало такое, што ў мяне адваліваўся інтэрнэт, але гэта я ведаў адразу. У мяне прям інтэрнэт знікаў. Альбо мне паказвала, што шмат пакетаў згублена, то бок сувязь з Твічом абарвалася. Зноў жа, гэта было у той час было праблемай Твіча, то бок пакеты не даходзілі да Твіча. Наадварот, цягне ўсё старое, у тым ліку стары дырект праз Вайнтрікс. Ну... Можа быць, я в гэта слаба веру. Блин, мне слаба верыцца, што не будзе праблемаў. О, і Тертхи вярнулася. Чат, карацей, напишите, што перазагрузіце стрым. Калі ласка, хто. А, я сам, в прынцыпе, магу. Вось, бо яно і ў мяне адвалілася, пакуль я старонку не перазагрузіў, але я гэта зрабіў літаральна праз 10-15 секунд пасля таго, як яна знікла. Так што ў мяне ўсё ў парадку. Так. Давайте наладжваем наше. Трэба прадаваць хрэнь усю гэтую. Яно рэальна, яно проста забівае кішэні нашыя. Блин, я казаў альтэрнатыва прыгатаваць, так? Дзе тут гатоўкай можна заняцца? Мне ж патрэбна нейкая хрэню, якой можна гатаваць, правильно? Альбо крафт увогуле. Інгрэдыенты, так. Ой, я забыўся, што гэта можна так рабіць. Блин, трэба часцей карыстацца фільтрамі. Я забыўся, што фільтры ёсць. Дзе мой крафт? Вось. Яблычны пірог. О, пірог гэта сок, хлеб. Не спрацавала. Ось так. Мне патрэбна нейкія пэўныя рэцэпты, так? Альбо ў інтэрнэце рэцэпты глядзець. А можна неяк проста розную ад балды накідаць? Блин. Добра. Не зброя, ежа. Во, ежа. Станцыя для гатавання. Што? Инстейшн. Пум-пум-пум-пум-пум.
Мне, можа, Cooking Station патрэбны для гэтага? Я не ўмею гатаваць, змірыся. Ну, гэта праўда, але я разлічваў, што я хоць штосьці змагу зрабіць. Просто, блин, я не жадаю... Я бы жадаў замарочыцца трошки, ну, таму што не жадаю просто прадаваць іх, але, можа быць, яно таго не варта. Ежа даволі моцная штука просто, яна можа даваць моцныя бафы. Вось, там можна нармальна сабе характарыстыкі разганяць. Котлеткі паспрабаваць? А, ну, не, гэта складана. Гэта ж вяршыня ўвогуле кулінарыі маёй, вы што? Нельга просто налево і направо свае... Не, насамрэч, самае крутое, што я ўмею гатаваць, гэта лазанья. Вось гэта мой самый топ-рэцэпт. І ён рэальна складаны. Ну, як бы, па маіх мерках, просто капец які складаны. Вось. Я, блин, супер стрэсую, калі я яго гатую. Таму што я рэдка гэта раблю, і ў мяне просто не выпрацавана, тыпу... Таму што там паралельна шмат дзеянняў патрэбна рабіць. Інакш адзін соус за другім не паспее, і, карацей, у вас хрень нейкая атрымаецца. Блин, ну ладно, давайте просто продавать тогда. Чел, кому тут можно? Ось ты, мяснік. На. Зараз як продам усё. You look down at the cart and see fish with flaking scales, tumors and, in Так, one case, у яго не тое, каб шмат грошай. А, трэба, давайте, у нас же самое лепшае. Так. Нам патрэбна ўсю гэту ежу тады. Вось гэта адпраўляецца Іфану. Атручаную ежу мы не выкидываем. Вось гэта, дарэчы, Іфану таксама адпраўляецца. Гэта Іфану. Ага. Гэтыя ногі даволі дорага прадаюцца. Чаму так? Незразумела. Іфану таксама. Гэты бомбу пакінем. Это Ифану, молоко Ифану. И бочку? Не, я еще подумаю. Там для крафта, конечно, усяго такого. О, рука отрезанная просто валяется. Без руки. Так, отрученная рыба. Так, Ифану. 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 Атручная розная рыба, якую я пакінуў. А, пачакайце-ка, яна адзін атрутая. Это ж лухта. Адзін атруты, гэта ж ні аб чым. Адпраўляем Ифану. Атручаную рыбу таксама. Таму што адзін на атруты гэта просто нішто. З іншага боку, там нейкі пірог можна было зрабіць атручаны. Які, дарэчы, неблагі ўжо сам па сабе. Але мне падаецца, я не займуся гэтым, просто я заб'ю. Это ўсё адпраўляецца Іфану. Гэта таксама Іфан, бедны Іфан, зараз ён будзе шкадаваць, што ўвогуле з намі пайшоў. Так, вось гэта Іфану. Гэта Іфану. Ну, давайте неяк так. Ось так яшчэ гэта Іфану. Бульбачка. На параметры дай хотя бы. У мяне коронное блюдо паштел де ната. Апошнюю лазанью я сапсавала. Паштел де ната. Я нават не ведаю, што гэта такое. Ты там такія супер блюды рыхтуеш, а? Де ната. Ага, пастел де ната. Пастейс. Пастел де ната. Ну, выглядае неблага. Рука без руки. Ну, хтосьці ж... Калі у кагосьці была рука, і мы потым адабралі... Была рука, і потым руку забралі. Рука была, рука засталася, рука ёсць, але яна без рукі. Як вам? Калі у вас баліць галава, так доўга не думайце над гэтым, гэта не мае ніякага сэнсу.
Так. Розныя імунітэты. Вось гэта, дарэчы, даволі моцныя розныя штукі. Вось гэта можна адправляць Ифану. Блін, нават атручаны пірог, ён 2 атруты дае толькі. Хрень гэта ўсё. Так. Ну так, розная ежа прыгатаваная ўжо. Колькі мы вызвалілі? Ну, 30-нік мы вызвалілі. Гэта няблага, я скажу. Кавалкі метала розныя. Гэта ўсё для крафтаў. Блин. Ну, гэта ўсё лухта, конечно. Кніжкі можна гэтыя прадаць. Сама. Памфлет, Ифану. Божак, наколькі ўсяго просто бессэнсоўнага. Ношу з сабою. Оп, новый рецепт вывучылі. Так, Ифану. А гэта няхай застаецца. Лухта якая, божухна. І гэта я просто парадак наводжу. Што гэта ў нас? Просто дадатковыя. Ну то бок гэтыя рубінчыкі, яны просто прадаюцца, так? Давайте гэта таксама Ифану. Дзіўны крышталь. Малахіт, Ифану, перліна, Ифану, цёмная перліна. Вось зараз цёмную перліну і вось гэты дзіўны крышталік мы пакінем. Блін, розныя вось гэтыя інгрэдыенты, і гэта ўсё таксама Ифану, таму што ён будзе, калі што, рабіць стрэлы. Вось гэтая хрень розная для стрэл. Пер'я. Таксама Ифану. Валасы Ифану. Не ведаю навошта. Так, нитки. Это все Ифану отправился. Бедный Ифан. Столько лухты розные раздал ему. Ифануться. Ну, тяжко ему придется зараз. Складана, я б сказал. Ифан на 128, его перегруз лютый зараз. Але он зараз это все продавать будет, так что, в принципе, справедливо. На стрелы где-нибудь еще застались, а вось стрелы Ифану. Ифан такі, як вы мне задзёбалі, ўсё гэта мне. Давайте вось гэта назад отдадим. Пейну отдадим. Там бомбы просто покидать. І вось гэта можна Ифану. І вось гэта Ифану. Таму што нават у чырвонага прынца ўжо перагруз. То бок, ну, гэта ўжо ператвараецца ў нейкі абсурд. Я збіраю гэтую рыбу розную лухту, а потом разумею, што она мне нахрен, я ніколі не карыстаюся гэтым. Альбо ўсё на карабель адпраўляць, альбо, ну, я ніколі хутчэй за ўсё гэтым не скарыстаюся, насамрэч. Ой, напіваемся там пакраху. Так. Няхай застаецца. Усё, на гэтым нормально. Падайдзе, добра. Ну что, Ифан, давайте хотя бы первую партию продадим. Потому что хутчэй за ўсё. Ён не можа... Не можа нават рухацца, ён настолькі перагружаны. О, я могу... Блин, я не могу скакать. А можа нехта Ифана падняць і перанесці? Чат, мы зараз запомнили, у Ифана литерально просто места уже нема, не лезе, а он не может продать, он не может дотягнуться до гандляра. Хрень якая. Ладно, у отворотный бок давайте. Кому-нибудь перекладывать зараз. Так, разбираемся, что самое тяжкое, и только самое тяжкое передаем. У Ифана бочка есть. Во, минус 60. Ось, усё. Ифан може ходить. Цудоўна. Пачинаем продавать. Паспрабую яшчэ дастатковых гандляроў знайсці, бо грошы абмежаваны. Ну,
Заўсёды можна бартер рабіць. Тыпу, ты абменьваеш штосьці на штосьці, што табе не патрэбна, таму што ты хоць і губляеш частку грошай, але можаш у дарагіх таварах насіць грошы. Навошта мне тая бочка? Я ніколі не ведаеш, калі спатрэбіцца ў жыцці бочка. Это важно. Так, у першую чаргу прадаем па вазе. Як не дзіўна, але наш прыярытэт гэта пазбавіцца ад лішняй вагі. Ведаеце, калі не ведаеце, як скінуць лішнюю вагу, вось. Просто скіньце бочку, якую вы ў сваіх кішэнях носіце. True story. Так. Shadow Eye. Ці можа шкілет захоўваць рэчы ўнутры сябе? Я думаю, так, это павінен быць дадатковы інвентар. Гэта дакладна на продаж пойдзе. А, не, ён сюжэтны. Вось гэта можна прадаць. Угу. Ну гэта прям... Яны хоць і легендарныя, але яны састарэлі ўжо вельмі моцна. Там нават не легендарныя, а унікальныя прадметы. Ну так, сэнсу мне ад іх няма. Гэты лук, які мне нічым не спатрэбіцца, які я ўжо ацаніў, і... Ну ён наспрэчны, гэты лук спрэчны. Давайте няхай застаецца. Вось гэтыя ногі дарагія. Малако пайшло. Рыбка. Усё, паляцелі, да сустрэчы. Добрага табе палёту, Тэнчык. Так. Добра. Бутэлечка. І вось гэтая штука, яна... На продаж. Я дакладна яе перадаваў на продаж. Гэта не патрэбна. У яго, дарэчы, амаль грошы скончыліся, але мы ўсё роўна будзем закідваць, пакуль не збалансуем там. А быў нейкі хуткі спосаб, так? Вось так, по-моему. Так, вось так. Усё, я знайшоў, як хутка закідваць. Бо гэта займала часу. Гэта ўсё на продаж. І зараз у яго грошы пайдуць вельмі хутка скончвацца, таму што зараз я ўжо не бессэнсоўныя цяжкія прадметы прадаю, а дарагія. Так, цырыманіальны кінжал. Традыцыі. Давайте... А, блин. Традыцыі дворфаў. Не, давайте пакуль пакінем традыцыі дворфаў. Это мы закинули. Ножик. Усё яшчэ ёсць у яго месца. Адшмурэць просто. Пачакайце-ка, у мяне была кніжачка. У мяне ўжо была кніжачка пра падняцце шкілета гэтага. А чаму я не вывучыў раней? За фейна. Ну ладно, раз яна ёсць, то прадаем. Вось. Так, ён ужо запоўніўся. Але не, давайте кніжачку мы каму-небудзь іншаму перапрададзім. Вось так зробім. Вось так зробім яшчэ. Сокі розныя, вось гэтую хрень розную. Боже, наколькі смецця, чат. Абсолютно бескорыстные предметы. Ну, падаецца, збольшага ўсё. Давайте на гэтым вось яго і прыпынемся, астатне будзем каму-небудзь іншаму прадаваць. Ачмарыць просто. Сотна смецце нейкае яму спихнуў. Добра. Гэты майстар кніг. Вось яму, дарэчы, можна і закінуць вось гэту кніжку па некраманты. Што яшчэ ў яго? Сартуем па вазе. Зноў жа нам патрэбна адвагі пазбавіцца лішняй. Гэта шалом, які я пакуль пакінуў, але ён мне не патрэбны насамрэч. Можа яго нават і проста прадаць. Не, давайте прададзім.
Я думаю, што я лепей знайду, калі гэта рэальна спатрэбіцца. Пояс, дарэчы, яшчэ можа быць спатрэбіцца, там каму-небудзь прыглядзець яго. Валасы гэтыя прадаем. Вось гэты рубінчыкі, ўсё. Дарэчы, рубінчыкі неблагі спосаб захоўваць грошы. Яны даволі ж мала каштуюць. Ну, в сэнсе, яны шмат каштуюць, але... Вось оно абмен. Тыпу... ну, што? Хейзі, рубі... Не халеры разбежка. Гэта можа быць за колькасці іх. Так, гэта за колькасці, хутчэй за ўсё. Рубіны проста ты як бы можаш набыць штосьці не вельмі выгадна, але потым з-за таго, што ты можаш перапрадаць, таму што табе няма каму ўжо прадаваць на грошыкі абменьваць. Вось такая логіка. Тыпу, вы можете набыць рубіны, якія каштуюць дарагавата. Але там залежыць ад розніцы ў коштах. Вось звычайны рубін, так? Ён каштуе 958 2 штукі, так? А у нас... тут розніца ў коштах просто ў 3 разы. Нават больш. Так, у 3 разы розніца ў коштах. Не, гэта бессэнсоўна тады так рабіць. Калі б розніца ў 10-20%, яшчэ ладно, можна неяк вытрымаць. Але 3 разы не. Нават просто я калі свой рубінчык прадам яму, я згублю грошы, па сутнасці. Давайте тады рубінчыкі прытрымліваць. Просто дадатковыя грошы нашы. І драгацэнныя камяні вось гэтыя. Я лепей грошы атрымаю за... Просто грошы атрымаю за прадметы, якія ў мяне ёсць. Пярсцёнкі, якія я дакладна скідваў. Гэтыя кніжачкі. Амулет глыбінь. Ух. Ну, падаецца нармальна, вось 1000. Абменам мы можам кніжку ўзамен атрымаць, калі пажадаем. Мне просто падаецца, яно ўжо ўсё вывучана. Так, абмяняемся зараз грашыма. Кніжачкі параўнаем. Ведаем ужо. Гэта ўсё ведаем. Вось гэтага не ведаем. Nether Swap. 2 персонажа мяняюцца месцамі. Не ждаю. Ага. Гэта яшчэ што яно? Я не разумею. Кандэнсуе ўсе аблокі... Усе паверхні ў аблокі. Альбо ўсе паверхневыя... All cloud surfaces in the area. Я не разумею. Усе паверхні з гэтым самым... З аблокамі. Тыпу, калі я ўжо нарабіў аблокаў, я магу ціск падняць там. 60-67 пашкоджання. Даволі неблага. За один ход яшчэ. Мы можам гэта набыць, чаму бы не. Так. Але можа быць што-небудзь карыснае больш знойдзем. Так. Гэта геамантія. Ужо гэта ведаем. Землятрус, гэта ўсё мы ведаем. Землятрус адзін не ведаю. Валя атруты. Не патрэбна. Не патрэбна. Далей пірамантія. Ну такое. Вось гэта цікава. Абараняючыя вогненныя языкі полымя. Яны б'юць усіх, хто падыходзіць. Гэта цікава. Як абаронны заклён. Во! А у нас хопіць такога? Колькі яна займае? 1 memory slot? Там ёсць, карацей, прамененне ў полымя. Дзе там наш Фейн? Месца няма. Вось у чым праблема. У нас памяці столькі не хапае. Да і, ў прынцыпе, як бы і так нармальна жывем, правильно? Я бы, можа быць, замяніў якую-небудзь здольнасць. Там просто прям реально гучыць як супернова просто менш карысная, таму што я ледзь магу карыстаць. Давайте я набуду. І заменю супернову, таму што грошай ўсё роўна хапае ўжо становіцца. Усё больш і больш становіцца. Так, мы набудзем. Дзе яна? Зноў адвалівалася? Ну, у мяне не адвалілася. У мяне, падаецца, ўсё стабільна. А што такое? З вашых боку адвалілася? Ну, просто яно... Мне падаецца, Twitch нешта муціць. Адвалівалася? Чат. Не халера сабе.
О, реально. А вось зараз уже гэта паказвае, што дропнуліся фреймы. 40 секунд стрым ідзе. Што за лухта? Вось гэта можа быць на маім баку ўжо. Мне паказвае зараз, што фреймы дропнуліся. Ну, вы прапусцілі толькі тое, як я разважаю, які нам закрану ўзяць. Ну так, реально. Хвілінку толькі стрым ідзе, ён як заново ресетнуўся. Блін, што за лухта? Twitch? Я праверыў, я нагамі ніякі дрот інтэрнетавы не чапляю. Блін, слухайце, мне інтэрнет мой жа... Мне зноў адваліўся. Падаецца, зноў адваліўся. Так? Што з інтэрнетам? Гэта мой інтэрнет ці што? Інтэрнет спід тест. Гэта Twitch. Гэта прям Twitch, я бачу, паляцела. Twitch, што ты са мной робіш, а? Зараз я замераю інтэрнетик. Не, інтэрнет цудоўна працуе. Хуткасць цудоўная просто. А вось Twitch памёр. Зараз у чатку буду пишу. Ну так, проверка інтэрнет так само показвае ўсё ў парадку. А не, пачакайце-ка. Чамусьці... А, ну можа быць канал загрузкі абмежаваны зараз у мяне. Але ўсё роўна не павінна класціся падключэнне. Нейкая лухта, чат. І фреймы амаль усе просто уляцелі. Няўжо нешта загружаецца зараз? Не, хуткасць... Можа быць, яшчэ з майго боку, быццам бы хуткасць інтэрнета на аддачу знізілася. Хаця я не ведаю, можа быць, гэта зараз тое, што я спрабую звязацца з Твічом, якраз такі ў мяне заходзіць. Лухта нейкая. Чуеце мяне, так? OBS адканекціўся ад Твіча. Так, OBS зараз адключыўся і перападключыўся. Twitch, карацей, я не думаю, што гэта моя лакальная штука, я ўпершыню такое пабачыў. OBS зараз павінна быць. Падаецца ўжо нарм. Ну так, мне вярнуўся прагляд. Так. Я ўпершыню такое пабачыў, але ў мяне адключыўся OBS, згубіў сувязь з Твічом. Я ўпершыню такое пабачыў. Я прям ўпершыню такое бачу, ніколі... Дагэтуль, калі былі праблемы, то ніколі ён хаця бы ніколі не адключаўся. А тут ён прям адключыўся. Дзіўна, дзіўна, дзіўна. Ну, падаецца, зараз нармальна. Фреймы на месте, битрейт на месцы, битрейт на месцы, ўсё ў парадку. Падаецца, ідзем далей. Той момант, калі я зараз паглядзеў на гадзіннік, такі, ага, ідзем далей. А працаваць ты калі будзеш? Так, добранька. Не, ў любым выпадку мы зараз разберомся з нашым інвентаром, потому што інвентар ўсё роўна важная хрень, а то у нас потым будзем разбірацца яшчэ з гэтым, а я не ўзгадаю, што у нас адбываецца. Пінг для Твіча нармальна праходзіць. Інтэрнет цудоўна працуе. Усё ок. Тыпу, яно працуе. Але мне падаецца нейкія выбрыкі з боку Твіча. Тыпу, на прыём... Не проста прыём пакету. Дарэчы, у Твіча, па-мойму, заблакавана пінг каманда. Давай, я зараз праверу.
Типа, Twitch у меня открывается. Як бы я могу добраться до Твича сам. Проблемы-то нема. Ось. Выключно выглядае дзіўна. Давай я зараз праверу. Просто так. Мне падаецца, просто у Твича заблокавана каманда пінга. Не заблокавана. Але ў любым выпадку сайт адчыняецца. Якой час стрыму сяго хвіліну ідзе? Блін, дакладна, я вам віны яшчэ 3 гадзіны зараз стрыма. Дакладна. Цікава, ось, дарэчы, пры такіх дысканектах цікава, як ці адсылаецца на пошту паведамленне людзям, што я пачаў стрым. Таму што я ж то не пачаў стрым, ну не халеры. Так. Нам было бы добра яшчэ у прынца чырвонага штукі скінуць. Парадак у чырвонага прынца навесці. Так, навесці парадак, вага. Ёсць. У Іфана, як мінімум у Іфана мы паскідвалі ўсё, што ён на продаж нёс. Але праблемы яшчэ не скончыліся. Мы крыху разгрузілі нашага Фейна, але ў яго шмат інгрэдыентаў, якія не карыстаю ўсё роўна. Вось. Лоіс нагружана, але я ведаю, чым яна нагружана, яна бочкай вось гэтай нагружана. Ладно, давайте вернем одну бочку. Для бяспекі паставлю яе трохі далей ад усіх. Ось тут ніхто не стаіць. Ось тут бочка і будзе. Блін. Упс. Я настрой там згубіў. Ну ладно. Все равно не ён будзе гандляваць з ім. А CMP не заблокаваныя, пакеты дропацца могуць пры добрай сярэдняй хуткасці. Ну, не ведаю, карацей. Яно ж можа быць, гэта ж не абавязкова на маім баку. Гэта Twitch можа адмяняць, ну, адмаўляць мне ў пакетах. Таму што яны дропнутыя фреймы, ён мне паказваў прям усе. Тыпу, ён пачаў улятаць у максімум. І не мог у выніку стрым падтрымліваць. То бок, ну, просто сувязь дзесьці парвалася. Так. Прачнуліся тут гэтыя. Блин, а чаму я... Блин. Чаму я не магу... Як же ж табе, чалавеча, заблокаваць, та дайце каму момант. Там, у чатку прилезли. Отправился. Добро. Што у нас яшчэ па інвентару-то? Блін, тут усялякага смецця. Мне падавалася, што я ўсё адправіў, а не, вось там вось яшчэ вылазіць. Што за лукта? Мне падаецца, у нас, ведаеце, той момант, калі ўсё нагружана, а насамрэч з вельмі маленькіх прадметаў нагрузка ўся. Таму што, ну рэальна, калі паглядзець па вазе, то ў мяне не такія прям цяжкія прадметы з большасці. Розныя гранаты, там вось, жэзлы гэтыя. Выдатны настрым толькі пачаўся. Ты на самы пачатак прыйшоў, так? Так. Яшчэ 3 гадзіны наперадзе. Не, насамрэч мы будзем скончваць стрым. Стрым уже даўно ідзе. Просто тут лухта нейкая з твічом, твіч нейкую хрень робіць. Мне падаецца гэта твіч, і у меня іншага тлумачэння няма. О, блин, мне так неяк млосна становіцца, калі я гляджу на ўсе гэтыя прадметы у Фейна. Набраўся рознага. Мне ўсё гэта не хочацца разбіраць. Давайте хотя бы вось, все, чырвоны прынц і ўсё, мы разбираемся з чырвоным прынцам, на гэтым спынімся. Двуручныя. Мы не будем, я не думаю, што мы будем ўсё ж таки пераходзіць на двуручнікі за чырвонага прынца. Я ў пэўны момант думаў, мы, карацей, будем ім двуручнай зброяй карыстацца. Таму што чаму бы не. Але зараз я пакрысе упэўніваюся, што мне падабаецца, што ў яго шмат брані прям. Што ён можа падтрымліваць каманду ўсё. І ёсць хоць адзін персонаж, пра якога я не павінен клапаціцца, што ён памрэ. Таму што ў нас тонкія ўсе, акрамя яго. Вось. Так што, не, я думаю, мы давайте пакінем, а гэтыя прадметы мы пачнем скідаваць, прадаваць. Гэта Іфану адпраўляецца, гэта двуручная таксама Іфану.
Гэта, мне падаецца, паўсюжэтны, таму мы яго пакуль пакінем. Гэты шчыт лепей за наш, але толькі крыху. Дарэчы, не. Ведаеце што? Мы вось гэту верагоднасць блока ўсё ж таки абмяняем. Я згублю верагоднасць блока, але атрымаю сабе больш базавых гэтых самых пазіцый брані, пунктаў брані. Твіч друкую жудасна. У мяне ўжо даўно рандомным чынам знікаюць і з'яўляюцца налады якасці на стрыме. У сэнсе гэта... у сэнсе на самім стрыме, тыпу, каб гледачы маглі наладамі карыстацца, так? Мне падаецца, гэта не... Вось канкрэтна гэта выпадак, калі яны проста нешта для сябе аптымізуюць. Калі ты пра гэта. Ну, тыпу, зараз у іх вялікая нагрузка, і таму яны пакідаюць толькі пэўную якасць для пэўных стрымераў, тыпу, там, не вельмі вялікіх, як усе мы. Вось, можа быць, такое робіць нешта. Гэта іфану на продаж. Гэта я... Чакайце-ка, а замену я ўсяму гэтаму будзе ў мяне? Так, у мяне будзе замена. Так, гэта мы кідаем на выпадак, калі у нас, можа быць, мы заменім нашу браню ўсё. А для гэтых яшчэ прыкалдэсаў нам патрэбна пакінуць... О, блин, посах яшчэ нейкі. Божухна. Усяго. Цякеру гэта можна дакладна прадаваць. Шалом, пальчаткі. Вось гэта дублікат, нам не патрэбна. Я зараз пакідаю яму літаральна столькі, колькі яму патрэбна, каб выжыць. Ну, тыпу, каб... У яго зараз сет тырана, і як толькі я здыму хаця бы адну частку, там, шалом, альбо штосьці, там, ногі, напрыклад, раптоўна наш чырвоны прынц пачне развальвацца. Я так паглядаю, можа час яму замену гэтую зрабіць. Слухайце, гэта ўсё горш за яго. Навошта я нашу тады? Давайте перапранем яго. Яму сет тырана ўжо не патрэбны. Яго ёсць лепей рэчы, якія можна проста сабраць як ёсць. Ну, реально, кожны кавалак, які я ўзяў на замену, ён лепей за тое, што ў яго ёсць. Якасць па замаўчанні найвышэйшая, то бок яны не дазваляюць зрабіць серверам прасцей. Цікава. Лухта тады нейкая. Добра, перапранаем яго. Бачыце, ён адразу загарэўся. Гэта з-за таго, што я адну запчастку яму сета перапрануў. Зараз мы пакрыху яго перапранем у звычайныя рэчы. Яму будзе значна прасцей жыць. Ёсць, усё. Наш чырвоны прынц пазбавіўся ад сета тырана і можа жыць без яго. Так, гэта ж... не, пачакайце-ка, адзін тыранаўскі застаўся. Не, застаўся, але выключна таму, што я не перапрануў. Вось. Усё, ніякіх праклёнаў. Чырвоны прынц вольны ад сета тырана, можа карыстацца і жыць сабе нармальна, спакойна. Ну, нармалёк. Няблага. На Вінблоу направляецца 5000. Дзякуй вялікі. Я ўжо распавядаў, было такое, што я да нейкага стрыма здолеў падключыцца выключна праз VPN з некалькіх спроб. Увесь час выкідвала памылку відэа. Паспрабаваў перападключыцца, зноў памылка. Нават VPN уже не ратаваў. Ну, тут праблема яшчэ пачынаецца, што я, напрыклад, ну, я ж стрымер, як бы, я адпраўляю пакет, і асноўнае, што я раблю, я не гляджу. Я прадпрагляд маю, але ён на мінімальнай якасці. У маленькім акенчыку, там, мінімальна, што каб я бачыў, што стрым ідзе хаця бы. Але я магу не заўважыць, што там ён адваліўся, не адразу магу гэта заўважыць. Асноўнае, што я даю, гэта на канал на аддачу. Або канал на аддачу мой нагружаецца. Ну што, сет тырана прадаем? Я думаю, можем прадаваць, таму што я не бачу ім сэнса зараз. О, адзінае што, ведаеце, што я не заўважыў? Калі мы прадаем рэчы, мы же павінны правяраць гэта, што за руны ў іх стаўлены, правильно? А то я ж так руны прадзеў бы просто ні на што. Так, это ўсё на продаж адзначаем. І фану адпраўляем. Так. Это ўсё на продаж. Трэба просто уважліва глядзець перад продажам, што з рунамі. Гэта на продаж. Што-небудзь яшчэ?
Не, падаецца ўсё. Keeping it together, Ray? I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Зараз же, дарэчы, Twitch увёў новую штуку, што можна адсылаць ва ўсіх якасцях са свайго кампа, калі моц кампа дазваляе, то па сутнасці я рэндэру усе магчымыя якасці адначасова з OBS і адпраўляю ў некалькі потокаў. Гэта я зараз, дарэчы, раблю. Па ідэі, у вас павінна быць усе якасці дадаткова даступныя, таму што я іх адпраўляю. Гэта не Twitch робіць. І гэта разгружае сервера Твіча і робіць больш якасныя перажымы на больш нізкія якасці, таму што яны, якія Twitch робіць, яны не вельмі кайфовыя. Вось, то бок проста нізкая якасць, яна можа быць ні аб чым, калі гэтага не карыстаць. Вось я зараз такім карыстаюся. Там нешта дзесьці ў наладах я OBS пэўны час назад уключыў. Я думаў, яно скаліруецца, а не рэндэрыцца дадаткова. Ну, нават скаліраваць патрабуе рэндера. Source кажа толькі пра 1920. Не, ну гэта таму, што я ў гэтым сорсе аддаю. У мяне яно рэндэрыцца ў, не памятаю, якім пашырэнні, 2560, по-моему. Вось. Ну гэта ж, пачакайка, 2560-1920p, гэта ж яно і ёсць, ці не? Ну ладно, карацей, я даю, наколькі мне дазваляе Twitch максімальна. І потым яшчэ на маім жа кампе робіцца рэндэр усіх варыянтаў і адсылаецца на Twitch. То бок, ну, паралельна ўсе дарожкі ідуць. Яшчэ ад відэакарты залежыць, у некаторых выпадках Twitch лепш рэндэрыць. Я для сябе адкрыў, я як колькі не калупаўся з наладамі OBS-а, якасна не атрымлівалася. Усе рэкамендацыі ў інтэрнэце для майго кампа нейкая лухта. То бок, рэальна ўсё, што ў інтэрнэце ёсць, як наладзіць якасці стрыма, у інтэрнэце для майго кампа, для майго сетапа, лухта, яно робіць толькі горш. Тыпу, і калі я сам ужо там круціў, паляпшаў і рознае рабіў, тады стала лепей, але ўсё роўна недобра. Я потым знайшоў, ну, потым яны дадалі OBS і ў Twitcha ёсць такая хрень, што Twitch мне падказвае, якім чынам яму лепей адпраўляць. Там просто одна галочка такая ставіцца, і ў залежнасці ад інтэрнэт-трафіка, ў залежнасці ад якасці гэтага самага, ну, ад кампа, ад якасці падключэння, ён сам абірае налады, якімі адпраўляць, і гэта падвысіла якасць у пару разоў прям. Вось. Зноў-то стрымлю, і гэтка не варыянт. Гэта 100%. Тыпу, ну, гэта выключна пра магчымасці. Ну, тыпу, просто ёсць такая вось опцыя. Я кажу, што ёсць і паралельны рэндэр, і ёсць аўтаматычная налада, яно само дамаўляецца неяк з Twitch'ом, у якой якасці наладжваць OBS, каб адпраўляць. То бок яно пачатку старманенька абмен інфармацыяй робіць, і потым дасылаем. Карыстаюся вельмі файна. Мінімальна ад мяне напруга, і я ведаю, што гэта лепшае, што я зараз магу зрабіць. Ну, можа, не самае лепшае, але з таго, што я наладжваў, і колькі я згубіў часу на налады, гэта відавочна, што так лепей, як ёсць. Так, ну гэтыя посахі, нейкая лухта таксама. Але і Лойс... Не, пачакайце, Лойс нагружана. Ну Лойс нагружана, я ведаю чаму. Лойс, вярні бочачку на месца. Добра. Яшчэ у нас любіцелі бочачак нейкія? Так, ёсць. Чырвоны прынц. Вялікі фанат бочак. Чырвоны прынц, ты таксама аддавай. Усё, на месца. Вітаю, ВРВ Геймінг, я літаральна зараз буду скончваць. Вітаю. Я, па сутнасці, зараз разабраўся з сваім інвентаром, які лютая вар'яцкая хрэнейка адбывалася з ім. Толькі прадам. Вось я разабраўся, а прадаць не прадаў. Зараз одну кнопку націснуць. Так, вось гэта, націснуць прадаць. Блін, у яго няма месца. Ладно, давайте, я магу здольнасць нейкую набыць. Балістычны стрэл. Новая здольнасць. Гэта ўсё вядома ўжо. Рэактыўны стрэл.
Давайте вось гэтыя два набудзем, просто таму што. А, мне два спатрэбіцца, вось так. О, блин, гэта дарагі, не, яго мы браць не будзем. Вось так зробім. Нормальны абмен. Збалансаваць. Трэба будзе ў яго потым паглядзець, можа, якая карысная зброя ёсць, але, блин, можа, гэта якраз такі сам момант, каб зараз гэта зрабіць. Інтэлект, так, гэта ўсё лухта. Што-небудзь відавочнае, што дарагое, выглядае крута і дорага. Вось гэта, арбалет гэта. Не. Лухта. Ладно, вось гэта прададзімся, а потом, может быть, что-нибудь придумаем. Тут есть нейкі шалом, даволі круты по выглядзе. Абмяняліся, цудоўна ёсць. Усё. Зрабілі. Навялі парадак, каб на наступны раз, калі мы будзем гуляць у Divinity, каб у мяне было адразу, мы маглі скокнуць і працягнуць у падвале там калупацца. А то мы падвал прырваліся даследаваць падвал толькі з-за таго, што месца скончылася. Нахрен просто было 0. Бочки паскідвалі вось гэта ўсё. Дзіўна, што мы цягаем у кішэньках велічэзны партрэт з форту. Дарэчы, дзесьці партрэты нейкія цягаў, я проста іх не прадаў. Альбо прадаў, просто забыўся пра іх. Добранька, чат, на гэтым я буду скончваць. Я вас далей перадам, калі ёсць да каго перадаць. А сам пабегу працаваць і радавацца, што ў мяне там з легалізацыяй паляпшэнні ёсць. Я бачу незнарок зараз у арме. Трэцяй. Паляцім да яго. Так. Ну так, незнарок нешта ў арміі клупаецца. Добренька, ляцім да яго. З вами пабачымся заўтра. Заўтра у нас Эль Эбей. Гэта аббатства Эля. Мы будзем варыць півасік у манастыры. Будзем гэтым бавіцца. А я убегаю. Бо і так засядзеўся. Боже, на з гэтымі перападключэннямі твіча нешта прям збіла тэмп. Абсалютна. Ляцім.